Shadows asleep amidst the trees. That's all a swaying. Доброї раніці, мої шановні глядачі. Так, п'ятниця, вибачаюся за вчора, праця, все таке. Так, не важно, по факті, яка розниця? Так, Альсевич, вітанки, дякую, справа добра. А ти що зранку самого сидиш у твічі, як це так отрублюється? Нема що робити? Ну, сапраўды, мабуть, собі практики зараз яшчэ не маю, все такое. Эх, карацей, сёння працягваем гуляцца. У нас ёсць Wild Hunt, правда, з беларусізатарам, які яшчэ ВФА вітанашкі. Оп-оп. Вось, карацей, на ўсялякі выпадак нагадаю, што беларусізатар яшчэ распрацоўцы ужо даўно працягвае перакладаць Крайзермайстер зранку, малайчынка. Што здарылася, Фэй, што такое? З табой будзе лягчэй? Ну так, так. Музычка, спадзяюся, добра. Які трек згадаў? Які? Гэта сява? Ай, што гэта такое, Фэй? Ха-ха, ніхуя. Так, добра, давайте, шановныя мае, паглядзім, што ў нас ёсць па загрузцы. Па загрузцы. Захаванне ўручную ў нас нейкае маецца, але гэта я бачу мы па... Дзе лазім? Это па бойцы, па месту бойцы мы там лазім. Вось гэтае тыпу мы самі зрабілі. Так, і хутка захаванне F5 у нас было. Во, атрымліваецца ўсё ж такі гэтае больш актуальнае, правда? Трэба не забывацца ў некаторых момантах ствараць гэтае захаванне ўручную. The sorceress Yennefer. She'd eluded him for years, but now seemed just a few steps ahead. Цікава, вось нашы пераклад гэты другі, які робіцца. О, тут хаця б ёсць уже беларуская мова. Конь? Так, гэта у нас яшчэ абы навучаюць усялякаму, дарэчы. Коня, гэта наш конь? Ой, божух, ну. Адчувальнасць якая жорсткая. Лодка. А, ну ўсё. Лодка у нас асобная. Там стары што яшчэ хляе гэтую. Пайшла прэч, паскуда. Ля, яны аднолькава п'юць. Бачыце? Цішэй. Геральт, придурак. Гэта я выпадкова націснуў. Каб табе віспятка даць, слухай, га? Можна коту віспятка адвесіць? Размаўляць п'яным. Яшчэ чаго, Лёха, вітанкі. Так, глядзіце, мы падабралі ж усе задачы, правда? О, нільгарцы. А што ён тут робяць? Нордлінг? Вядома. Нільгардзец? Так, слава вялікаму сонцу. Не, ўсё роўна. Адчувальнасць мышы занадта высокая, слухайце, а можна паглядзець на лады? Адчувальнасць у меню выдатная, дарэчы, а агулам так, то не вельмі. О, так значна лепш. Значна лепш. Скок па скок праз масток. Так, сцява бадрачком. Бадрачком? Я не ведаю такого, Фэй. Толькі там чо-чо, а не оп-оп. О, божуха. Так, чакайце, па-першае, я хацеў надаваць звездзюлей. Памятаеце, там у нас гэтыя скрыні былі? Што гэта за ногі? Чые ногі мы тут бачым?
Я хацеў гэтых тапельцаў пастрыгчы. Крышачку, літаральна. Footprints. A man's. Large. Мужчынскія, вялікага памеру. Так, ну давай. Добра, калі ўжо мы тут... Вельмі культурныя людзі тут жывуць. Базаграст гэта потым збочная задача у нас вось гэтую тыпу мы можам зрабіць. Калекцыя карт гэта у нас на ўсю, ну і вядзьмарскія замовы. Ліха ўкол... Вось мне, дарэчы, гэта вельмі падабаецца. Вось такое. Але давайте вось тут, па слядах, адсочваем. Гэты базаграст мы заўсёды зможам зрабіць. Вось гэтае кіраванне. Ну так, я згодны. Выкарыстоўваючы пачуццё вядзьмара, кажа выключна. О, тут яшчэ штосьці ёсць. Нешта выскачала на яго з чароту, тапельнікі, але ён не здолеў уцячы. Ой! Вы што, чэрці? Да ёб твой, Геральт, ну прыймаць столькі гэтых удараў. Да ябісь, вось гэта я патрапіў. Лёха, 6 кароў. 6 кароў мы забілі на мінулым стрымы. Давай апошняе захаванне. І ў мяне чамусьці там гэтай арта трэба ўзяць Квен. Так, нагадаю, дарэчы, мы даволі высокую складанасць гуляем. Гэта я не выпраўдоўваюся, гэта я тлумачу раптам, што... Чакайце, на Q? Не, не на Q. Квен, так. Я не бачыў, не лічыцца. Ты не бачыў? Курва, там можна было нарэзку зрабіць з гэтага моманту. То бок, ідзі і глядзі. Мінулы стрым. Вось што я табе параю. Something jumped out of the rushes. Drowners. But he managed to escape. О! Ля, пополам рассек. Геральт шалец, ты страшный які. Так, схавай меч. А дзе чаму не лутаюцца гэтыя трупы? Трупы мусяць лутацца. Сляды павяртаюць нас назад у вёску. У яго цякла кров, але не моцна, рана не глыбокая. А боты? Ты будзеш даглядаць боты? Праз гэта ён згубіў боты. Тому што спяшаўся ты. My gran told me about the Smith's boy. Lad went missing one day, so folk nabbed a witchman that was hunting nearby, started poking him, asking. Well, he started twisting and squirming, so wham bam, they knocked his head off. Гэта пляма крыві, спадзяюся. Так, тут след сканчаецца, але я змагу пазнаць яго парэнне. Там сялянка нешта хвохча, можа яна? Бу, блядь, мерзоці, якое фу. Жудасно. Так, у каго якая рана тут? Щось я не бачу, каб тут хтосьці быў. О! Здароў. Следы кіпцюроў тапельніка. Гэта, напэўна, ён. Nasty wound. Run into a drowner. What the fuck do you care? Whoa. Our arsonist Няма што з'есці, адхіл. Слухай, сапраўда, трэба з'есці нешта. to talk to you.
Так, я з людьми не размаўляю, брыдкія носе, а краснолюды сярод іх найгоршае. Dwarves are the worst. Цівыя, што сарокі нас за золата ўсё зробяць. Не чыкаюць, якімі чорныя нам потым горлы рэжуць. The blades of black Кажаш, не? throat. Am I not right? Listen. Паслухай, дамовімся, як чалавек з чалавекам. Ты мяне не выдавай, а я табе заплачу. Маці ў мяне з канала нядаўна. Прадаў яе прылады і ўжо вытраціў, засталося няшмат. Some Але што я будзе тваё. left is yours. От ты гаўно. Magpies and Я ў адрозненне ад сарок і краснолюдкаў нехцівы. Так што ты мяне не падкупіш. Зараз я наб'ю табе марда. Супакойся і пайшлі са мной. Calm down. Now follow me. Ну што, вядзем яго да краснолюдка таго, правда? У мяне есть дапушчэнне, што мой пераклад выйдзе ў жніўні. Выдатна? Выдатна. У нас наперадзе яшчэ, дарэчы, мы вось скончым, калі скончым. Як яго Dead Space, то мы пераключымся на Сталкера. Все равно есть час, так што не хвалюйся. Все будзе выдатна. Ты бляха! Давай сваімі клыбамі гэтымі кульгавымі. Варушы. А як яго падштурхнуць крыху? Можа, ардам? I think those plums are wreaking havoc on my gut. Я все забываюся, што тут на мінімапу можна глядзець. Ты што кінула гэтыя, бляха, бярвенні свае? Чаму яны так сабе паводзяць? Ды яшчэ так голасна, слухайце. А вось гэтая дзяўчына нешта хоча. What the morrow will bring. Давай, шавяліся. Та чакайце. Можа, мне не варта яго чакаць, можна лепш проста сюды падбегчы, ды ён тут з'явіцца. Былі? А, і так і ёсць. Дзякуй, Лёха, за параду. Пад'ём. А? Што адбываецца? What's going on? А зараз сякеры па каленях цябе. Village pyromaniac. Ось, прашу, вясковы падпальшчык класнай персоны. Не пелка, ты! Я з твоей маці ні гроша не браў. І ты мне дзякуеш так? І ты мне аддзякаваў. I've had enough. Годзе. Эй, салдат, можна на хвілінку? Minute of your time, please. No, Не, Уиллі, благаю. Чом благаю, малю. didn't know what. Я выпіў, не ведаў, што рабіў. I've told you. Я ўжо казаў вам, майстар Уиллі, дапаможам. Rebuild Вам адбудавацца, як толькі будзе падмацаванне матэрыялу, ўжо замовілі. Not what this is Да about. не ў гэтым справа, вось падпальшчык. Вядзьмар яго злавіў. A witcher found him. the forge was Так узня мела ключавае значэнне для гарнізонаў. sabotage Значыцца, яе знішчэнне сабатаж. Адбудзецца без суда на дрэва яго. a tree. І вось так ось. О, не кажы, слухай. Цябе ў вёску ўсе палюбяць. Ну, цяпер жа любіць яны ўсе ў сраку. Them. You know, Ведаеш, спачатку я чорных таксама ненавідзеў. Цяпер, думаю, можа, хоць яны тут парадак навядуць. Навушаць гэтых this place. Teach лодараў, лайдакоў маецца на увазе. Няважна. Твая ўзнагарода. and I managed І так, я нешта такі змог вынесці з пажару, да і кавадла цэлае. Нешта магу выкаваць. Так што, калі спатрэбіцца, кажы. something. Let me know. Зраблю зніжку. You a good price. Гульня з вагнём. Ось гэтая бляха песні. 20 крон. А шалець. Так, у сярэднявеччы ўжо парылі першае ўзгадванне электронных. Так. Я вось думаю пайсці да храналогіі пасля рэмайстера прайсці Warhead. Warhead? Я ведаю толькі першы, другі, трэці, ўсё. For trouble. Да! Сюды ідзі! Чо ж ты гаўно? Oi! Што сказаў? Ты чаго? Witchers. Oi! Now! Так, добра.
Зараз мы яшчэ захаваемся, трэба нам узняць знікла ў баях. А выявілася, што не толькі Геральт шукаў блізкіх у Белым садзе. Ведзьмар натыкнуўся там на аб'яву селяніна, які шукаў брата, што знік пасля вялікай бітвы з Нільфгардам, знайсці Дуне. Так, гэта потым. Пайдзем сюды, слухайце, адзінае, што трэба захавацца. Які, пераклад. Знайсці здань, альбо прывіда, хай сабе, але склон неправільны, які насяляе ў калодзежы. Курва, камусьці трэба гэты Google-перакладчык абрубіць, ведаеце? Ці пальцы абстрыгчы. Крацей, недзе там далёка. Да, я захаваюся ручную. На пустую. Малыя, як справы? Што робіце? Тьфу, срака сабакі. І не кажы, смярдзіць. А мы тут былі, дарэчы, падаецца, што былі ваўчыную скуру хтосьці. Ключик нам потым под этот подсунуть, падаецца. Так. Водицы бахнули. О, верво, вітаночки, 180 струмов, га? О, бачили у кого струм-струк? 180, толькі марыць можна про такія струкі. Падаецца, трэба было ўзяць гэтую плотку сесцінай. Ага, прынамсі тут 65 засталося, я бачу. То выдатна. Закінутая вёска у нас тут маецца, ля. Што за яна? Хуткі пераход яшчэ ёсць. Адчапіся ты, божах, за тымі падказкамі. Вось, а духа не следуе. Мо ён з'яўляецца ў пэўны час. Ліха ў калодзежы. А гэта што, сабака? Яды апёкаў. Чакай, а хто гэта ў нас тут апёкі робіць? Якая пачвара? Пасля выхада Крайзіс 12 верасня 8 выйшла Warhead. Там яшчэ і зымка Порс. О, я не ведаў. У Steam не знайсці гэта набываць у Крайзіс Warhead. Там яшчэ ў падарунак вольная была самая. Ля, там лут ёсць. Чакай. Бухлішка. Усялякія гэтыя маленечкія збаночкі, бутэлечкі. Усё гэта трэба мне, божах на Геральт. Чаму ў цябе такія плечы шырокія? Так, все забываюся, што трэба не гэтым. Мне падабаецца, як яно гэтае робіць. Лён, гэта на продаж. Ртуть. Крыху грошка. Ніколі не пашкодзіць. О, я бачу, там селітра з'явілася. Ёсць адчуванне, што мы можам нарэшце сабе зрабіць гэтыя бомбы і пайсці тыя гнёзды залутаць. Памятаеце, вось на мінулым стрыму мы змагаліся з гэтымі пачварамі? О, яшчэ кніжачка. Лялечка. Пуфта. Ну, пойдзем возьмем кніжку. Дзённік. А ну сюды. Нарэшце Волькер падаў скаргу на ўладара ў суд в зіме. О, боже, квітанашкі. Hello, my dear friend, how are you? I'm good, fucking good. Давай так казаць лепш. Пералічыў усё... У ёй усе крыўды. Вось так. Што мы ад яго пацярпелі. Як ён пабіў Йогана за тое, што той перад ім шапкі своечасова не зняў.
як п'яны ўсе пасля вытаптаў, а адступнога плаціце, чакае адступное. Гэта нешта накшталт кампенсацыі. І не думаю, як уварваўся на вяселле Петара і права першай ночы вымагаў, здалася тое, што мы просілі мілітэль у нашых малітвах. Суддзя прызнаў нашыя скаргі ды ўсе ленныя запазычанасці, што ёсць у нас перад уладарам. Скасаваў. Можа нарэшце заснаваць уласную сялібу. Што сяліба? Жыць сядзіба? Першы дзень на сваім месцы. Чача. Чача гэта не хутар. Ціхмяны. Ціхі. Але для мяне ён лепшы. Хтосьці сапраўды злоўжывае перакладчыкамі, слухайце. Хтосьці з каманды гэтай проста ўсляпую кідае ў перакладчык і копі-пастай займаецца. Не перачытваючы усе на месцы, дзякуй за падтрымку, што робіцца, шаноўны. Ніхера сабе закінуў. Іба на ютубе вітаначкі жак-шак. Сяліба населены пункт у сельскай мясцовасці, сяло. Ніхуя сабе. Табе Google падказаў, ці гэта штосьці з твайго рэгіёну з гэтай зворшы? Тлумачальны слоўнік беларускай літарнай мовы Капылоў 22. Вітанашкі наверваю. Цікава. Усе на месцы, дзякуй, шаноўны. Ты, я бачу, штосьці на гэтым тыдні па ўсіх бадзяйся, усім закідваеш грошыкі. Што адбываецца, чалавеча? Як твае справы? І зноў нешчасціць. Што нешчасціць? Што не кінулі табе падпіску? Вось яна што. Ну, я чуў, што кажуць сяліба. Я не чуў, дарэчы, гэтае слова новае, я ўпершыню чую такое. Я нават не памятаю, каб я недзе ў літаратуру застаркаў яго. Шалець, усе на месцы, супакойся. Дзякуй, велічэзны. Адмываю, кажа, грошы. Твічоўская пралька. Дзякуй, шаноўны. Прыйшоў, раздаў, та проста. Фэю пашчасціла, бачыш, заради фэю ўсё. Больш нама любімаму стрымеру. Дзякуй велічэзна табе яшчэ раз. Хлопцы, а не верыце ў расклады Таро? А мне падаецца, з іх толькі паржаць можна, не? Божачак. Шалёны пацук, так, гэта не ў мацоўні хадзіць. Вітаначкі. Панядзелак пад крамай будзе грошы просіць на дарогу. Не. Я гэтага нікому не зычу. Так, маці казала, што бязглузда столькі грошаў на бразготкі вытрачаць, і што гэты бранзалет трэба купцу павярнуць. Толькі праз мой труп ніколі яго не здыму. Ён заўсёды будзе напамінаць мне пра Волькера, пра той, які шчаслівым былі ў той дзень. Кажуць, нібы ўладар да нас збіраецца. Уладар гэта... Вось гэты? Чакай, вось каго яны тут? Права першай ночы, які патрабаваў, гэта пра яго ўладар. Што пагадненне хоча заключыць, пераканаць нас вярнуцца да ягонай вёскі. Та, сапраўды. То бок тут не ўладар патрэбна было пісаць, і нешта іншае. Кажуць, пасля того, як памер ягоны сын, ён супакоіўся і больш не бесіцца па будь-якой нагоды. Гэта мы яшчэ паглядзім. Так ці інакш, я адсюль ісці не збіраюся. Так, чакаю, што за бранзалетка? Нешта першы дзень на сваім месцы, чача, хутар ціхі, але для мяне ён лепшы найказковейшы Чакайце, як гэта лепш сказаць? Найказковейшыя, казачныя. За ўсе казачныя палацы. Волькер акурыў дом. Акурыў? Дом дымам гарэшніка, каб адагнаць злых духаў. Запакаў ля ўвахода куніку? Закапаў ля ўвахода шашка? Куніца, шашок? Каб злодзей праз парог не пераступіў, потым
падараваў мне бранзалет, прыгажэйшы за ўсё, што я... О, бо, гэта ж дзеўчына яшчэ пісала. Халера, я нешта не зразумеў нават. Чакай. Чакай, я тут было дзе-небудзь такая памылка, як ён за тое, што ты наступнуў плаціць, не загласіў тое, што ёсць. Я сказаў, можам нарэшце спаснаваць власную сялібу, жыць як вольныя людзі. Не, тут не было нідзе гэтага роду, што гэта жаночая постаць пісала. Михаил, вітаначкі. Майкл і Михаил, так. Не спакойна палёкаць падпісваюць, не кажы. У чаце пісаць трэба. І гэтак далей. Вожачак, дык што там наконт Таро? Што ты не скончыў думку сваю? Што пагадні не хоча заключыць? Карацей, цікавы тэкст, то бок увогуле непанятна было, што гэта жанчына пісала. Ну, але як ёсць. А гэтае што? Цудоўны падарожнік па гвінту. Цудоўны падарожнік па гвінту. Так, зноўку хтосьці сюды прысунуў нешта. Таму што, ну, няправільна. Няправільна. Гучыць нават хуёва. А тут я бачу, даўно ніхто не жыве. Слухайце, з улікам таго, як дрэва вырасла, тут, падаецца, гадоў з 80 няма нікога. Ёсць такое ўражанне? Ля, на сцяне нейкія прылады цырульніка. Алкагэст. Усё. Так, ну давай яшчэ грыбочкі. Там бачу, штосьці ляжыць. Срэбра ляжыць, ашалець. Bodies dried to a crisp. Signs of burns. Захаваемся хуценька. Чыбальцы. Grass around the wells scorched. Студні спалены. Усё падаецца, што гэта палудніца. Дарэчы, ачмурэнная песня ёсць у Эрдарат. Праўда? Пра палудніцу. А наколькі гатова ўжо лакалізацыя? Тэкст пад ангельскую гучку ці можна пераклад польскую? Не можна, Майкл, выбачаюся, гэты толькі працуе на ангельскай. Ён ставіцца паверх ангельскай выключна, то бок ты, калі ў цябе ёсць лаунчер гэты рэдкітаўскі, адпаведна, ці як там інша называецца, ставіш проста ангельскую, і ў цябе субтытры ідуць ужо беларускія. Такія патрабаванні. Гэта чый пераклад? Пераклад суполкі вялікай, якую арганізоўваў свой час Рудзі гады 1,5 таму. Можа, трохі болей, уже 2 прыйшло. Вось. Па адсотках 73%. Вось гэты менавіта пераклад, таму што ўсё роўна ён прагрэс ідзе. Ужо месяц прайшоў, то бок там больш будзе 73% асноўнай гульні і 50% DLC. DLC маецца на ўвазе 2. Каменнае сэрцы і крывявіна. Не буду расклады рабіць. Ну, буду расклады рабіць. Ну, давай. Ты на відэа гэта будзеш рабіць, і як? Ну, то бок гэта нейкі адмыслова будзе стрым, ці што? Так, усе песні Эрдарат можна у Ведзьмара дадаваць, і будзе максімальна кайфова. Ну, гэта так. Ля, яна вялікая. Карацей, палудніца, то бок трэба да ночы сядзець, я правильно разумею, ці вось па вяроўцы уніз можна спускацца. Так, прачытаць запіс о палудніцах у бестыяры, знайсці прывід, які насяляе ў калодзежы зноўку гэта, які жыве ў калодзежы. Але гэта я так разумею, што з гора кінулася малая, што гэты феадал, як яго можна назваць, землеўласнік, мясцовы, ён проста прыйшоў ды спаліг. Усё, тут гледачы на то, як яно выглядае зараз. Добрае падсумаванне ў мяне, здагадка. Жыццяздольная ці не? Так, што ў нас тут? Прачытаць запіс о палудніцах у бестыяры. Персонаж, медитація, бестыяры, гібрыды, перевіды, ліха са студні. У бою дапаможа што? Месяцовы пыл, але і супраць прывідаў, вядома, і Ірден. Блядь, мерзоце, якое, паглядзіце.
Насуперак агульнапрынятаму меркаванню, сяляне не перарываюць працу ў дзень, каб схавацца ад спякоты, толькі ад палудніц. Сяляне, іх звычаі. Асабліва спякотныя дні на палях з'яўляюцца часам здані, якія нагадваюць высушаныя сонцам жанчын, апранутых у доўгі белы страй. Гэта палудніцы, духі маладых жанчын і дзяўчын, якія памерлі гвалтоўнай смерці неўзабаве перад сваім вяселлем ці пасля яго. Зварцелы ад болю і нянавісці яны кружляюць сярод хлебных палёў, шукаючы свайго блога, нявернага каханка, а чаму адразу нявернага, ці суперніцтва, але заб'юць кожнага, хто не паспее сысці з іх дарогі. Перад тым, як адправіцца на той свет, іх часта затрымлівае нейкі прадмет асаблівага эмацыйнага значэння. Таму, а гэта будзе дзённік. Таму, знайшоўшы ў чыстым полі заручальны пярсёнак ці парваны вэлюм, а не фату, лепш яго не падымаць. Толькі як мага хутчэй стысці. Думаю, паразганяцца на камеру. Мне падаецца, будзе цікава. Гэта будзе цікава. Так, шкада, што польскую нельга, вядома, польска-беларуская. Так, вайбік был бы больш прышпільнейшы. Гэта факт. Я з тобой згодны, Майкл. Так, вітанышкі, а у цябе вядзьмар школы луту? Вядома. Вядома. Не, ну гэта РВДак мы проста прастое, што гуляем на высокай складанасці. Я мяркую, што ўсё гэта нам патрэбнае. Усё ж такі, калі высокая складанасць, табе ж патрэбныя гэтыя рэчы. Нешта павінна звязваць палудніцу з гэтым месцам. Нейкі прадмет, нешта без чаго не можна сысці ў той свет. Дык мы ж знайшлі дзённік. Яшчэ што хочаш. Ці мы яго не падабралі. Ён жа ж, падаецца, у нас у інвентары ляжаў. Ці яно не лічыцца? Аво. Мужчына быў заколаты ножом, памёр на месцы, потым цела абгрызлі жывёлу да костак. Плямы крыві ледзь прыкметы, кагосьці цягалі яшчэ жывым. Крацей, як заўсёды, вядзьмар, бляха, жудасці на жудасці. Адбіткі запэцканых крывёй далоняў, маленькія пальцы жаночыя. Хтосьці цягнуў яе на вуліцы, яна была параненая, змагалася за сваё жыццё. Цела не бачнае, але, мабыць, засталіся нейкія сляды. У добрых умовах плямы крыві бачныя дзесяцігоддзямі. Яшчэ адзін след для студні. А, дарэчы, я пакуль працаваў над перакладам, вось пачаў сам трошкі даведвацца, штосьці чытаць. Выявілася, што, вось, напрыклад, у маёй вёскі заўсёды казалі калодзеж, а выявілася, што гэта выключна заходні такі забабон. Вось, паўсюль аддаюць перавагу студня. Дык а дзе, чакай, гэтая адзнака? То бок там на кат-сцэне было бачна, а тут не бачна? Во. Трэба было адціснуць і зноў націснуць. Плямы крыві амаль поўнасцю зніклі, але верока ўсё яшчэ нацягнутая. На ёй нешта вісіць. Цела павешаны на вяроўцы да вядра. Здаецца, гэта ўладальніца дзённіка. Шырокі таз, маленькія сківіцы, жанчыны. Судзячы па зубах, гадоў 30. Няма левай рукі. Трэба спаліць рэшткі, але перад гэтым варта зразумець, што звязвае яе з гэтым месцам. Можа, косць адвалілася, бо на ёй быў бранзалет ад мужа? Давядзецца скакаць, спадзяюся, не пераламаю ног. Да, бля. Так, а як, куды, чаму? Скакаць у сэнсе рэальна скакаць мне трэба, то бок тут ніяк не злазіць. Вядзьмар, ты штосьці ведаеш пра логіку чалавечую? У сэнсе таго, што... О, блядь, зноўку гэты ар. Давайте Ірден возьмем. Яшчэ раз захаваемся. Оп! І хера сабе.
Так, а як тут затрымліваць дыханне на С? Хутка Shift. А, на С гэта просто. Так, школа Ландарку, вось гэта хутчэй, правда, так. Магнатэры ў чаце. Лёха, супакойся, штосьці, бачыш, не працуе. Аж на 3 разы запар закінуў. А ну давай, нырца. Геральт, бля, дзе ты там плаваеш, паскуда трупая? Так, магнатэры ў чаце. Што, не працуе? Ну вось, бляха. Зноўку прыходзіцца займацца гэтымі... А, вы ведаеце, чаму не працуе? Ну, вядома, што не ведаю. Яе тут няма на гэтай гульні, супакойцеся. Зараз усё зраблю. Зараз усё зраблю, так. Вось так. Ось так. Так, адчыняю. Так, гэта кацёнак Йо. And his name is John C. And his name is John C. And his name. Полетело. Так, чекайте. Так, нармаз, гэта працуе, гэта бачна. Так. О, котейка, холера. Ось так. І гэта. О. Усё. Усё мусіць працаваць, слухайце. Так, так, вітанкі ўсім, так. Чакайце. Дзе гэты, бляха? Так, дзякую, шаноўна, дзякую, што вытрачаеце ўсе гэтае. Мала, дайце мне паглядзець толькі, каб яно... О, запрацавала. Усё, мусіць працаваць ужо. Зараз будзем правяраць. О, кацянё маецца. Всё, дзякуй. Толькі мне падаецца гэта. Учора кагосьці таксама рэйдзілі з гэтымі, бляха, рэчамі. Вывучаюся, тут яшчэ і па працы прыляцела нешта. Усё, добра. Гэта мы ўжо зробім пасля стрыму. Так. Чакайце, я ж бачыў, на дне там было нешта яшчэ. Так, гэта грыбы мы пазбіралі, значыцца, нам трэба сюды. Беларуса можна вывезці з Беларусі, а Беларусь... Не, ніколі. Чакай. Удалы улоў. Бранзалет з гравіроўкай для маёй каханай Клары Волькер. Гэты бранзалет, напэўна, належаў жанчыне, якую там павесілі. Выдатная праца, але прыйдзецца яго спаліць разам з целам недзе каля студні, каб назаўсёды пазбавіцца палудніцы. А як ты выбірацца адсюль будзеш? Куды ты падзенешся адсюль? Мне падаецца, тут... А, тут, напэўна, будзе нейкая рака. Хлопцы, маю пытанне. Давайце. Шаноўны спадарожак. Грузіце пытанне.
Як перакласці на боскую мову? Fuck around and find out. Боскую. Беларускую, я так разумею. Вы так ставіцеся да беларускай. На беларускай. Ну, выбачаюся, ну, бачыш, ну, я ж стары... Я гэта, як яно, слухай, я сабе дарую такія рэчы. Выдраная старонка нейкая, там чарцяжа. Fuck around and find out. Чакай, калі перакласці гэта на нармалёвую, безрыфмованай мовы, то атрымліваецца у нас гэта трэба нешта пакруціцца вакол, правда? І штосьці знайсці, штосьці высветліць па сутнасці. Я правильно перакладаю? То бок зрабіць нейкія... Не так. То бок я падумаў, што гэта трэба зрабіць нейкія высілкі. Вось, і даведацца чагосьці. Па факце. Нейкія моцныя, я б сказаў, нават высілкі. Перакладзі. Яшчэ раз, што перакласці, напішыць на Twitch, пашараёбіцца наўкола, выследзіць і знайсці. Fuck around and find out. Трэба падрыхтавацца, зрабіць алей, выпіць эліксіры. Раз, Геральт. Ну, тут, бачыш, тапельнікаў не можам перамагчы ніяк. А ўжо на здань кідаемся. Шыпшына ці што гэта? А што гэта за хаціна такая? Вуду знайшлі? То можна сесці парыбачыць, ці што? Казіная скура. Сталёвы меч. І тут павесілі кагосьці. Што за свет ёбнуты ў Геральта, я не разумею. Гэта значыцца рабіць нешта дурное, а потым спаткаць, сустрэць вынікі сваіх дурных паводзін. А, то бок, тыпу, карма надышла. Даябацца і абасрацца. Але шукаю больш культурны варыянт. Гэта нібы гарэзіць. То бок я б сказаў, праўда? Больш пасуе. Fuck around and find out. Вось яна што, які сэнс. Так, давайте падумаем, паштурмуем, можа нешта яшчэ рыфма патрэбная. Так. Пашарэбіцца навокал. Пашарэбіцца не пасуе. Трэба, бачыце, менавіта паводзіны свае. І потым спаткаць наступствы ад гэтых паводзін. Дрэнных паводзін, па-першае. А ў літаратуры нічога падобнага не спаткаў? Ніколі не шукаў, можа, вожак? Я ў такіх выпадках звычайна пытаюся ў нейкага гэтага у шаіхі, ці можа яна ведае недзе ў літаратуры беларускай, менавіта па сэнсу пасуючая. Да выёбвацца. Ну, калі ў адно слова, так. Фу, шаі. Не, вожак. Выкарыстоўвай як не генератар выпадковых гэтых слоў ці перакладчыка, а як пашукавік. Гэта знае прасцей. Шаі мне ні разу не дапамог з перакладам, літаральна зеро выпадкаў. Ну, думаю, што ў цябе нават запыт, мабыць, там такі. Занадта інтэлектуальны. Як апісаць, спаткаць вынік? Адным словам, магчыма ці немагчыма?
меня высокие стандарты, я вам не лафиринда аршанская, что-то не за поветра. Вядома. Вядома. Я с тобой згодны. Тут планку понижать нельзя ніяк. Так. Інвентар. Давай паспрабуем што-небудзь зрабіць. Оля, чакай, у нас гэта апранутая ці не? 2-2-6, супраціўленне пашкоджання цякучага удара. А тут што у нас агулам? 3-4. Ну, пакуль што гэта няблага выглядае. Тут 5-го ўзроўню. 1-1-2-2. Так, значит, давай гэтае. Гэтыя каменьчыкі гліфы. Паляпшэнне, каб знакі працавалі лепш. І о, гэта яшчэ. Рунны камень. Перун. Ці можа недзе казалі перун? Халера яго ведае. Паставілі на мячы, каб палепшыць уласцівасці. Но мячоў няма, пакуль што з гэтымі адтулінамі. Давай паглядзім алхімію. Так. Та боже, зразумела ты. Так, адвар з якімі ехідны лясуна супраць прывідаў. Аренарія. Так, ну, няблага было б знайсці гэтую аренарыю, слухайце. Генацыя. Халера. Можа мне проста на гэтую, на вёску павярнуцца? А, хаця з іншага боку у нас там гандляра ніякага не было. Чамірыцца. Даебацца ды абасрацца нарм гучыць, кажуць. Бачыш, вожачак. Пакуль што нішто лепш за тваё не прыдумалі. Даць падказку пра вёску? Ну, якую ты маеш на ўвазе падказку пра вёску? О, гэта, дарэчы, я ведаю, што можна так... Не, не можна. Лодка так не скача, правда ж? Мне ж трэба кветачку гэту, каб зрабіць алей для мяча. Я ўпэўнена, што інакш мы будзем цыркацца з гэтай пачварай доўга. Пра аренарыю, давай. Давай. Гэта жоўценькая нейкая кветка, чыстацел. У вёсцы траўніца я? Берберка. Баліс. А мы чаму мы яе не сустрэлі? Блёкат. Мир. Winds howling. Так, тут мы были. Траўніца. Селяночка, можа ты і траўніца? Боже, ну, халера на тебе. Блять, якая шутасць. Паскуда. О, аренара, во як выглядае. Слухайце, гэта рамонкі. Так, мы 2 знайшлі. На гародзе расло. Я бачу, там штосьці на ейным двары было. Можа, мне падалося, вядома. Зачынена. Так, ну гэта мірт мусіць быць, правда?
The Goodman's boy knows a merchant who travelled to Nilfgaard once. Oh, the strange things he saw. Yeah? What things? They don't live in separate huts, but all in one big house. No rest or comfort. Адуар з грифоном. Мені які знайшли. Так, треба було привіда забити. Тут некие морские гэтые подводные, я так разумею, водорости. Неких рецептов познаходили. Ля колодежа? Не, чакай, я разумею, што трэба было забіць прывіда, але ж пакуль у мяне ж няма гэтага алею. А я хвалююся. Бачыце, у нас там хтосьці бадзяецца. Я баюся, разумееш ты? Подпаліць можна нейкую свечку. А, мы ж тут патэльню. He was garroted. Та ўсё. Scars. Адчапіся ад яго. You might have. Во сапраўдна Беларусь усё грабе па кішэнях. Таму што я ведаю, што гэта сёння добра, а заўтра будзе гамон. Дзе там тыя? Ну я так разумею, гэта ваўкі. Так, гэта ваўкі. Так, кажуць, у нас тут ёсць... О, грызе. Ой. Гауняшка ты. Ён забіў таго чаліка, да? А чалік не лутаецца. Когда? Так, чакай. Мне трэба шчэ... Ово, глядзіць, во, мне гэтая кветка. Так, падаецца, ўжо можна рабіць. Інвентар, алхімія, сюды хадзі. О, прыгатаваць. Яшчэ можна, дарэчы, адную сабраць кветачку знайсці, зрабіць дзве адразу. От ты, бляха, філёзаф які, а? Каралі воююць, бляха, а людзі паміраюць. Блядь, хто на цябе ажаніўся, паскуда ты? Паводзіш сабе як мужик. 100% нейкая баба ажанілася на ёй. Так, усё. Робім. Прыгатавалі раз. Так, а, яно один раз толькі гатуецца. Добра, хер па ім. Схавай меч. Открыть инвентарь. Это мы зробим. Як толькі дык адразу. Так, добра, у нас будзе Ірден, у нас будзе гэты, які алей. Короче, ўсё будзе добра. Пайшлі ваяваць. Там же ж, па сутнасці, здань-то павінны быць меней за 5-й ўзровень, правда ж? Бо задача была якога там другога. О! Так, бля, чакай, я яшчэ не намазаў сабе гэтага мяча. Алей. Давай, алей тут. Срэбны меч. О,
Ну давай, Геральт, слухай. Захаваліся. Малая, хадзі сюды. Та няўжо ж. Няўжо ўсё, не? Ёсць я не веру. Спаліць рэшткі дзяўчыны, якая пераўтварылася на палудніцу. Давай, я так разумею, вось спаліць цела. Балалатара вараратаріга, божухна. Інтымная змазка, дзеду 48 не боится. Так, пра гэтыя мае асаблівасці папрашу не распаўсюджвацца. Як я на ё, так я на ё. Дарэчы, пра белт, я яго знайшоў толькі ў слоўніку старабеларускай ці кшалт, і яна яго аднекуль выцягнулі. Дзякуй, РВДак, дзякуй. Сапраўды, то бок з-пад... блядь. I think it worked. Думаю, што спрацавала. Так. Так, пашкоджаны. Адзін з вашых прадметаў пашкоджаны. Адрамантуй, інакш ён будзе працаваць... не будзе працаваць належным чынам. А ў сэнсе, чакаю, я магу рамантавацца падчас бою, ці што? Хуткая сарціроўка выкарыстаць. Выбраць слот. То бок я разумею, што мячы ён не рамантуе. А, вось так гэта робіцца. Вау! Гэта было прышпільна. Оу, пераможка. For good. Романа досвіду 45 пунктів. Так, директор 888, вітаночки. Дуже тішуся з розвитку білоруської твічі до музики. Продовжуйте робити. Будемо робити. Вітаночки з Польщі. Як гэта не смешно виглядає, так не гучить, але вітаночки з Польщі від білорусів. Чакай, дзед, не чуў яшчэ гэтай песні ў гульні? Гэта для бронькі, для зброі іншае. Вось, ну я ўжо разабраўся. Так, з Дняпра. О! Ой, цяжка у вас там на Дняпры, я ведаю. Дык усё, што? Ці нам трэба яшчэ аддаць будзе гэтую, вярнуцца за ўзнагароды яшчэ. Ну давай, пабеглі. Схавай меч. Недарэчны ты мой. Вядзьмар зламаў яго проста аб нейкую здань. Разумееце? Яна ж бесцялесная гэтая здань. Як так? Геральт. Што ты за небарака? Вожачак, слухай, калі ты яшчэ там на ютубе сядзіш, калі гэтае скончу стрым, там буду сядзець перакладаць яшчэ, то я падумаю, можа штосьці ў галаву прыляціць. Добрае і карыснае. Раптам што, карацей, больш культурнае зрабіць. Оп. Job done. Справа справа уладжана, божухна. Каля студні пасяліўся прывід жанчыны. Абы толькі кожны не пахаваны бяда... Ой, божухна, не пачаў гэтую страшылу ператварацца. Калі што, вы ведаеце, да каго звяртацца, а пакуль Клара, Волькер.
Ці кажуць вам гэта імя на што-небудзь? Bell? I don't know him. Не ведаю такіх, але чуў, як наша траўніца Таміра ўзгадвала аднойчы нейкую Клару, мабыць, тую самую. Same one, maybe? Your reward. Ваша ўзнагарода, Васпане, нішто сабе. Золата, якое для Любы, на пасах збіраў для Любы. To Ed. Без вас яна так і не дажыла да вяселля, а цяпер надзея ёсць. Надзея маецца. Дарэчы, ведаеце, заўважыў некаторую такую уласцівасць сённяшняй беларускай мовы, а асабліва моладзевы пераклад такі, яны вельмі часта ўжываюць ёсць. А вельмі добрае пытанне ў свой час захавай гэтыя грошы для дачкі. Ну, бляха, Геральт, слухайце, а давайте праходзіць, як гэтыя зефірныя хлопцы. Вельмі добрыя просто на ўсё. Усё і ўсім. The coin from Mandy, her wedding. Raised Зберажы гэтага жана любі на вяселле. Дзякуй, пані вядзьмар, за твае добрае сэрца і цёплае слова, але я не адпушчу вас пустымі рукамі. Возьмі хаця б гэта, на шчасце. А што? Што ён мне даў? Аметыст? Цю. Заданне дапоўненае, ліха ў калодзежа і выкана. Гэтае. А што ў цябе тут па куфарах яшчэ можна? Халера, я ўжо быў у цябе ў гасцях, адпаведна. Нічога. Я яшчэ зайду, ты тут галоўныя прыпасы рабі. Мяне зефірным абазвалі. А ты што намагаешься? Та ну, паладзін, ты гэтае не падумай. Я пра тое, што рабіць усё па-добраму, тыпу ўсім усё дараваць, амаль усім. Злачынствам мы не прывучаем, вось як зараз, дарэчы, з гэтым падпальвацелем. Вось, і краснолюдкам. І раз сабе паходка, глядзіце, у жанчыны, яна нібы гэтым займаецца, як я называецца, чакай, хакей на траве. Little grass during the hunt. Просто кібар-забойца. Taken all our grain. Гэта, вось, што я хацеў? Як так я так амолюся гульным праходжу. Ну, я тое самае. Падаецца, нас у дзяцінстве разам з табою гэтыя выхоўвалі адныя, як іх зовуць, чакай, булеры, во. pretty damn hard. Гэтага не хапае нам пазітыўнага фідбэку на свае дзеянні. Што я хацеў сказаць? Наконт ёсць, памятаеце, вось, было там. Ёсць тое, ёсць гэтае, ёсць сёе тое. У беларускай мове спрадвеку выкарыстоўваліся трохі іншыя фармулёўкі, якія базуюцца на слове «мая». То бок я маю, ты маеш, меўся быць, вось, і адпаведна кажуць, калі мы пра канон, то трэба казаць я нешта маю, а не ў мяне нешта ёсць. Вось, гэта праходзіць яно, ведаеце, вось не вельмі незвычайна, але логіка ў гэтым, яна такая, як кажуць, каранёвая ці базавая, назовем яе так. Логіка ў тым, што права ўласнасці у гэтым выпадку падкрэсліваецца. Я ёсць вядзьмар. Так, так. Вось. То бок, калі мы кажам, што мы нешта маем, гэта, то бок, мая ўласнасць на гэта. Калі ты кажаш, што ў цябе нешта ёсць, уласнасць яшчэ не пацверджаная, чыё яно. Разумееце, то бок канструкт расейскі па сваёй сутнасці, вось, ён адрозніваецца гэткім чынам. І мне гэты пункт гледжання вельмі падабаецца, шчыра кажу вам. Так. Ты чаго, дура? Бэсы агрэст, не. Зніклы у баях. Вось гэта так. Вось гэта так. Я хачу знайсці Дуне Вільден. Нейкае знаёмае імя. Яно, падаецца, мне сустракалася ў гэтых кніжках недзе. Я не самотны, я кнігу маю. Геральт. Придурачны. Мне чысці кота нагадвае. У мяне кот такі самы. Ён мяне баіцца шалець як. Вось, з чым гэта звязана, я нікому неправду не скажу, але я яму нічога крыўднага ніколі не рабіў. Вось, і той таксама, мяне ўбачыць, спачатку ў адзін бок кінецца, потым у другі. Так, гэта... О, мы былі ў яго ў хаце, халера чаму? By Pride Hellraiser.
Stay Як away ти? from me and my family. А табе не дохуя гэтых кур? На што табе столькі? Селянін. Какая нечто тут на стене висит. Шариные соты. Приемненько, приемненько. Так. Я бачу, там нейкае злева было во. I'd help. На сцяне ці дзе яно тут висіць. Та пераскоч! Ой, бля, нагу задзерці праблема. Геральт. It's raining, it's pouring. Яшчэ з'явілася нешта? He bumped his head when he went. Гэй, таварышы, хто можа плуг пазычыць? А не тое я свой у камень у поле пагнуў. Ды так, што калі чорту яго схаваю, ўсё роўна поле не вызарэш. Халера, чорта ў яго схавай, кажуць, запражы. Чакай, айлерзеры, ой божых, не разумею, што напісана, не дзіўна, бо гэта па-нільгарску. Але неўзабаве ўвесь свет будзе размаўляць на гэтай мове, так лепей пачаць яго ўжо зараз яе вывучаць, яго, а не яе. Так, а ваш пакорлівы слуга дапаможа ў гэтым за невялікую аплату. Эрнест з Вікавара. Імперскі гарнізон паведамляе, што найбяднейшыя сяляне могуць атрымаць бясплатныя прадуктовыя наборы. Гэтыя наборы будуць размяркоўвацца сярод просьбітаў, здольны паказаць дакументальнае сведчанне іхнай беднасці. Шуканцы ж якія, як і любыя іншыя злодзеі, будуць пакараны пасля строгасці законаў. Так, а тое я свой шта. Так. Так, паладзін, сустракаецца такое. Людзі, калі прагнеш ты волі, людзі, чалавеку, гаспадарства, што яшчэ можна было напісаць? Калі прагнеш ты волі, калі гатовы са зброёй у руках біцца за радзіму, ідзі ў лясы. З кожным днём моц нашая расце, і зусім хутка мы пакажам нільфскім пацукам, што народ міры не схіліцца пад варожым ярмом і здасца без бою, калі твоё сэрца баліць за залатыя ліліі на сінім. Калі ты хутчэй памерці згодны, чым жыць рабом у чужаземцаў. У імя бацькоў нашых, што палі ад рук нільфскіх пачвар пад соданам дзеля душ тых, што склалі галаву пад брэнаю. Да зброі. Ну, амаль нармалёва. У гэты чацвер усе мясцовыя жыхары запрашаюцца паслухаць прамову афіцэра Петера Сара Гвінлевя адносна закону, якія будуць дзейнічаць на гэтых землях паволі імператарам Гераварам Рэйсу. Што літасціва правіць намі, прысутнасць не абавязкова, але усялякаму жыхару Белага Саду варта скарыстацца выпадкамі, якія правы і абавязкі ён атрымае пры наступленні новага парадку. Людзі, цяпер вы жывеце не на дзікай зямлі, дзе кожны робіць, што яму заўгодна, а ў Нільфгардскай імперыі. Падаецца, на мінулым строме штосьці падобнае ўжо чыталі. Ад гэтага часу нільфгардскія законы абараняюць вас, але і накладаюць пэўныя абавязкі. Армія імператара прынесла вам светач асветы. Светач асветы. Амаль як масла маслянае, які асвятліць гэту варварскую краіну. Не, ну вось, прыляцелі бляхы і барбарыянцамі яшчэ называюць паскуды. Народ, гэта звяртанне. Святло ў квадраце. Светач асветы асветліць. Сапраўды так. Крыху не даціснулі, пагадзі серва, так. Маглі б даціснуць ужо. Так. Ой, далёка нешта нас пасылае. Дуне Вільденверта. Гэта гучыць як краснолюдак, праўда? Дуне. А дыялогі NPC паміж сабой перакладзены? Так, калі хочаш, там я затрымаюся, яны ўсе, ну, у большасці абсалютна, пакуль што яшчэ не сустрэў ніводнага не перакладзенага. Чакайце. Не спаць я хачу. Ой, падаецца, гэтая бляха мяне даканае. Можна ж было ж перанесціся, праўда ж? Дык я ж побач з ім.
Валера, треба призвичається, що можна телепортуватися. Зараз, кстати, я пройду. Мета Єгор, вітанки. О, а чому так шмат часу пройшло? Ось глядь, до дівчинки можна підбігти. Go away! Іди преч. Once it's safe. Селянин. А во, тут хтось сидить. Хіра собі у його собака. So, Do that often? І шмат ти розмовляєш зі своїм собаком? Це не мой, а моєго брата Бастієна. Guess he's mine now. Хоча тепер вже, певно, моя. Бачиш, Бастієн бився з чорними, тут неподалек великий бой був. І з тих часов його ані весточки. Казав йому робі, як я. Одреш собі палець або два, тебе не заберуть. А він побоявся. Холера. Даруй, я не можу тебе... Ти був на полі битви? Battlefield if I were you. I did. Был я там, море трупов и трупоедов. Чую неколи, что они боятся огню, так поспробую разогнать их факелами. Told me there are Ни холеры, скажу я тебе. torch. Tried to Не будь гусары, они б живцом меня сжерли. would have ended up eaten alive if it weren't for Hussar here. Гусар ці хасар, лепш было. Swords for more. Слухай, я так разумею, ти гэтай мячы не для парада носіш, а брані мяне адгуляў. І дапамяжы знайсці бастыёны, я табе добра заплачу. Давай. Fine, I'll help you. Just Толькі пасля біты прайшло ўжо некалькі дзён, так што шанец, што мы знойдзем твайго брата жывым малыя. Вельмі малыя. very slim. Who would have thought? Хто б сумняваўся. Але я хачу хаця б яго ягонае цела знайсці. Bastion. Каб бастыён не гніў пад адкрытым небам, побач з чорнымі. Meet me on the hill overlooking. Сустрэнемся на ўзгорку каля поля, а далей пойдзем. Разам. Ну, бляха, яшчэ цябе пільнаваць. Гусар. Я б яго пераклаў як хазар, напрыклад. А то гусар гэта ж... А з іншага боку гусары былі і ў Польшчы. І ў ВКЛ даже нават былі, памятаеце? Далёка пердоліць, я наколькі памятаю, так? Трэба, дарэчы, будзе гэтае зрабіць. Бомбы. Выбухоўкі. У вёсцы там два дзеда гутарку вядуць час ад часу. Адзін змяніў імя на Нільфаўскае. О! У вёсцы знайсці двух дзедоў, добра. Зробім. Ашалець. Ашалець! Блядь, карцінка. Ты паглядзі толькі на гэтае. Ачмурэнна. Згодныя, што гэта ачмурэнна? Вось гэта вось не вельмі натуральна перастае гэтыя аблокі чырвоныя, яны звычайна вот такія святлейшыя. А вось гэта ох, проста. Падабаецца. Ну, прыгожанька, не кажы. Красей сядзеў нямецкага дальнабойшчыка на стрыме, дык у яго ретравейв радыё, Bad Boys, Modern Talking, дык быццам не ў немца ў кабіне ў свайго дзядзькі. Ну, так, ось пашанцавала табе, я так разумею. Трупаеды, ой божахна, дзьмухавец. Трэба знайсці. У нас, дарэчы, неблагая ідэя. Гэтыя алей выкарыстоўваць. Гэта першае, па-другое, дзе гэтыя бомбы? Карцеч няма, самым нам не пасуе, правда ж, бо асляпляе. Так, нам вось гэтае трэба. О, і халера няма, мы не знішчым зноўку гэтыя, блін, як іх завуць? Гнёзды, во, мы не знішчым. Слухайце, а можа спачатку набыць, знайсці гэтую траўніцу, якую казаў, хто там казаў, РВДак? Бо селітра патрэбная, вось, і кальцый патрэбны, і ні халера гэтага не знайшоў за ўвесь час. Што скажаце, хлопцы? Бо там было два гнязда, я памятаю, што два гнязда было. Пераправа. Сюды давай.
Траўніца, ой, боже, ўжо ноч. Тут... О, гандляр. Шалець, а чаму я не бачу яго? Thank you for saving me. О, гэта той! Kinds of things. Людзі розныя кажуць пра вядзьмуру, але я заўсёды ведаў, што гэта прыстойнае рамяство. Honorable guild. Ну, дзякуй табе. Salvage some goods. Yes. Цяпер чакаю, пакуль вось адрамантуюць. У час ідзе страты растуць, трэба што-небудзь, аддам за паўцаны. Losses grow. Я баць, братка. Something. Вядома, давай, адчыняй. Free. Ага, Let me have a look at your stock. дай паглядзець. Так, крамнік-брамнік. Штосьці у цябе ні халер няма. Трусіная скура, мядзвежая, ваўчыная, казіная, шпагат. Мандрагорская гэта вось варта яе мець. Ого, 108 каштуе. Сур'ёзная, такая дарагая. Так, сталёвыя гэтыя мячы. Мы разбяромся. А чаму гэтая не хочуць прадавацца? Так, 29,35. Плюс 6. А тут плюс 8. Плюс 3. Гэта мы яшчэ параўнуем. Алхіміі ніякай няма. Ежы крыху ёсць. Так. Каманд шэрыбот, шэрыхэлп, дзе ты ўсё адключыў? Не, шэрыбот павінен працаваць. А што ты ад яго хочаш? Іх адзін раз усё трэба забіць? А яны... Не, чакай, раней жа ж у мінулых РВД, у мінулых частках, калі я забіваў усіх гуляў, напрыклад, ці некераў, і не разбураў гняздо, то яны аднаўляліся там. А тут што не так працуе, бо мы іх забівалі ўжо, гуляў гэтых, на першым стрыме. Там мусяць быць каманды, якія могуць выкарыстоўваць звычайныя чэцерсы. Ну... Так, а я магу вось гэта вось прадаць? Усё, 0. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Мандрагору давай. Ок. Так, пустая бутэлька. Ну, краснолюдскі спірт хай застаецца. Слухайце, блін. Дзьмухаўцы трэба шукаць. Селітру. Валера, ясна, ідзе мне гэта рабіць усё. А, стоп. Стоп. Што з гэтага прадаю? 27,33, 29,35, 24,30. Мабыць, я гэтае прадам і вось гэтае прадам, так? Бо гэта трошку даражэйшае. Сюды. Гэта не чапаем, вось гэта прадаем. Паўка белага, свечка, вядома. Гнілое мяса з сабой цягаю ў кішэнях. Усё, так, алхімію не чапаем. Гэтым разам усё, бывай. Take care. Фліпер. О, Паладзін, бачыш, нешта знайшоў. Я думаў, твой не кушайце перавернецца. Не трандзі мне тут па-іншаземнаму. Бо я не разумею. Оп, о. О, дзьмухаўцы. Йо. Так, яшчэ пытаннічка. А дзе траўніца? Barbarians. Хто падкажа? Хто там мне падказваў, што ёсць яна тут траўніца? Чакай. Не ў той бок пабег.
То бок гэты агулам нічога алхімічнага не мае. Мы яму толькі мячы можам спіхнуць. А ў гэтай цёткі ці ёсць у цябе што? Эльза. Эльза. Something else you'll be needing. Яшчэ чаго-небудзь? Так. Як табе жывецца з Ньюльгардам? Дарэчы, мы не пыталіся. Nilfgaardian rule to your liking? Траўніца на высілках крыху. The other. They tax us requisition. Нейкая там дзве хаты, я памятаю, далёка дастаткова былі. Добра, дзякуй. Mourn Temeria's А pet. Тамера табе не шкада? Шкада яе мне. Можа і было б паўгады таму, пасля смерці Фольтэста. А цяпер я проста хачу спакою. Давай, што ёсць? Got anything interesting under the counter? А гэта залежыць ад таго, што шукаеш? Паглядь. О, карта з'явілася. Аддай. Так, што яшчэ ў цябе ёсць? Жалудовая моцная, махакамскі спірт, краснолюдскі, нильфгардская цытрусовая, вішнёўка, наліўка з мандрагоры потым, гест, пярцоўка мясцовая, так? Что такое? Забаўляецца хлопцы. Ну добра. Farewell. Адыдзі, смярдзіш. Кай, дзе выйсці? Так, на высілках. На высілках. Гэта недзе ў гэты бок было. Не, там вода. Значит, в адваротны бок. Што вісіць у нас зноўку? Толькі што ж здымалі, дарэчы. Імператорскі эдыкт за нумаром 1845. Нічога цікавага. Прымаем добраахвотніка. Бо загадаў каменданта Петера Саргвінлеве. Вядома ўсім і кожнаму, што імператор прымае добраахвотніку. Кандыдаты атрымліваюць прытулак, ежу, рэгулярнае дараванне. Бачылі якое? Я што б ты не зрабіў, табе ўвечары ўсё даруюць. Шалець. Чалавек. Сонікаму якое перакладала. Калі ты гэтае бачыш, ты паглядзіш, што ты нарабіў. Найвялікшую знагародай жа будзе гонар служыць імгроварам рэйсу. Па залічэнні новабранцы пройдуць навучанне пад кіраўніцтвам найлепшай стратэгаў імперыі. Сям'я новабранца будзе атрымліваць неабходную падтрымку на працягу ўсяго часу ягонай службы. А ў выпадку яго пагібелі, а ў выпадку смерці на поле бітвы пажыццёвыя платы. Плата. Я ведаю, што ў касцёле платкі там даюць. То бок тут, калі б адкінешся, касцёл будзе аплаткамі сваімі спансараваць твою сям'ю. Выбачаюся, што як плюс гэтага. Буянем. Ну, разошліся крыху так. Машнінскі, вітанашкі. Так, слухайце, я вось траўніцы не бачу. Тут яна ніяк не адзначаная. Нам яе што ў хаце знайсці трэба ці... Тут каза. О, я ведаю, дарэчы, надоечы перакладаў квест нейкі з казой. Вось, там Чалік вельмі любіў козачку сваю. Смешна было. Хлопец. Як справы? Ага. А, там мужик спіць. Так, чакай, дзе тут яшчэ хата была? Вось там. Так, але гэта разбураная хата. Ну, ваўком мы пакрэмзаем, вядома, але ж... О, мёд. Ой, хавайся. Покусали за твар. Так, и тут нема траўніцы. Так, это у нас патэльня была. Можно мапу поглядзець. Так, у нас, бачыш, вось тут мы былі, вось тут, мабыць. Нешта.
Так, ну але тут мы былі, правда ж, тут малы сядзеў. Так. Тут малы сядзеў, то бок, то гэта не гэтая хата. Вось сюды. Рвадак. Дапамажыце знайсці траўніцу, бо я не хачу, я хачу замахаць тых, як яны зваліся, божых нагулі гэтыя. Я хачу не проста замахаць іх урэшце, а разваліць ім гэтыя гнёзды. Патрэбная селітра. О! О! Хіба што знайшоў. Мы тут ніколі не былі. Так, малы, давай. Ось тут нешта карыснае яшчэ. Та адчапіся ты ад гэтай княская вода. А што такое цікава княская вода? Вядзьмар школы ботанікі, не кажы, слухай. Мышахвост нейкі. Шалець, траўка. Мышахвост. Зачынена? Патрэбныя ключы? Холера. Ну ёпта налево, ма. Кап цябе просто пярун пабраў, ну. Так. Гвен. Come on. Ну шо, бля. О, собачий тлош, это тое, что трэба. А дзе тыя, што былі тут толькі што? Яны так далёка адбеглі? Так. О. Воу. Сжерли. Побегли. Завалили. Не, ваўкі гэта паскуды ты яшчэ. Дам падказку, з пчоламі на дрэве можна нешта зрабіць. Мабыць, ты пра тое, што можна знакам лупендзіць іх, правда? Вогненным. А, Геральт. Нарешті. Не, до речі, їх не благо їх лупендять. Санітари лесу, винищальники візьмеров. Ну так. Селітру, де здобыть селітру тут? Чи можна селітру агулом знести?
Можа, да гэтага з канём падысці? Каб ён не дапамог. Ігні. Геральт. Бяжы, прыдурачны. Давай, вот до гэтага дабяжым. О! Куди пайшов? Та, блядь, Геральт, лупензі його. А, бачили? Спрацювало. Тактика. Ты иди в пекло. Да ебался, ты кто такие? Геральт, бежи, блин. Ой. Я тебе просил атаковать меня, гауняк. Вось гэтая малайчына, вядома. Дык а што нават ні мяча, нічога не забраць у яго, фу. Нейкі валацуга, а не ваяр. Так, лушчы, гэта добра. А ты што? І ты мяне атакуеш, ці што? Дурны? Ці звілейкі? А калі я просто збягу ад яго, ўсё нармалёва будзе, ці ён так і будзе за мною скакаць, шукаць мяне? Ой, я забыўся, мне ж трэба было яшчэ меж памяняць. Добра. Мне падаецца, гэта бессэнсоўна зараз. Пабеглі. Адпаведна. Селітры нема. Траўніцы нема. Это нейкі іншы конь. Дарэчы, я забываюся, што ў мяне шплотка ёсць. Так, это Milky Way Galaxy. Ой, фу-фу-фу, так, спіральная перамычка, перамычку забылі. Это штосьці не па-нашаму, так. Про гэтыя перамычкі. Так, што ў нас тут з'явілася? Нічога. О, дарэчы. Тут же ж каваль у нас, правда? Ага, ля, его начы працуе. Уилі, ты абяцаў нешта з мяне зрабіць. Трэба гэтым разам. Чтоб ты для мяне нешта зрабіў і пакажы. Пакажы спачатку. У яго ёсць чарцяжы усялякія. Боты следапыта усялякія. Ой-ой-ой. Гамбізон паляўнічых з галвамі. 8 ўзровень патрабуецца. Ля, срэбра, серабро. Так, воск. А ёсць селітра. Гэта сапфіравы пыл, бурштынавы, метыставы, дыямантавы, смарагдавы, рубінавы. Гульня кажа, ідзі ў гэтыя копальні, шукай сабе селітру. Віце гэта так. Малы гліф насычэння.
Торбосядзельня. Мы ж можам палепшыць сабе плотку, я забыўся. Свінец, як смецце. Штаны паляўнічага. Бачыце, паляўнічы штаны. Бачыце, не нагавіцца. Чамусьці. Паляўнічыя ходзяць у штанах. Пальчаткі. Следопыты, кавалерыйскія, пальчаткі, лучнік. Так. Что-то его можно продать. Тут нічога, тут нічога, тут нічога. Халеры. Па рамёствах можна нешта ўпердоліць яму. Слін пачвары. Лён усялякі. Бавоўна нават ёсць. Пячонка. Слухай, не, а... По мірапісанню пробел продать? Не, гэта не тое. Крама, рамёства. І стварэнне. Тут цана 39, разборка і гэтак далей. Кадвинский, цедарийский. Короче, ни холеры мы не можем. Мы столько лутаемся, мы ни холеры не можем себе зрабіць яшчэ. Доспех 32. Лоб не благо. Давай, бывай. So long. Так. 27, 33, 22, 26. Ось так, зробім пакуль што. Нагавіц з 4, 2, 2, 6. Сопротивление яким колюшу модерному сякучему. Сякуче стихійному. Ну, тільки що стихійне. Так, агулам-то не вельми. Боты я змяняў толькі што. 7, 10, 15. Сякуче, пашкодженне ударны. А тут... Пашкодження пачвар. Стихійне, тут типу лепшым падаецца. Сякучае. Не, пакуль гэта будзе лепш все ж таки. Мы з пачварамі едзем біцца. Холера. Так, где там была гэтая? Телепорт наш. Давай его сюда. Трэба яшчэ не забыцца схадзіць да тых тапельнікаў, якія мяне стрымлівалі ўвесь гэты час. Можа, зараз хаця б другі ўзровень сабе здабудзем, ды пойдзем наваляем і пабеглі. Шкада, што няма ніякага гэтага. Селітры. Што, Дуне? Добра, што ты прыйшоў. Бастыён. Яго цела мае быць недзе тут. Як і цела сотняў іншых. Ты што, будзеш аглядаць усе трупы за пар? Гэта будзе павольна. Не хвалюйся, усе хлопцы, якіх прызвалі з белага саду, намалявалі ў сябе на шчытах маленькую кветку, каб у бітве бачыць адзін аднаго. Не краўдуй, але здараецца, што біты салдаты кідаюць шчыты, асабліва калі прайграюць. Аднаго шчыта хопіць. Тады гусар пачуе след і правядзе нас. Ну, пойдзем. Чым хутчэй разберомся, тым лепш. Так, давай. О, ляз, бачыце, зноўку там бегае хтосьці? Гулі бегаюць, дарэчы. Захоўваемся. А вы кажаце? Воу-воу-воу-воу.
Все так. Все, малыш, успокойся. Забили. Чорне сонце. Пазуры. Чого ти герхаєш? А, все, ось у гэтым коле шукаць. That him? No. Гэта ён? Не, гэта сын суседскі. Come on, Hussar. Can you smell back? That him? No. Neighbour's son. Ще один сусід. That him? No. Come on, Hussar. Can you smell Bastion, boy? Чуєш гаспадара свайго? Still nothing. А, гэты пачаў енчыць. Што няма нічога. Can you smell Bastion, boy? Still nothing. Дык дзе? Усе шчыты прайшлі. Гэта мы памацалі ўжо. О, яшчэ адзін. Skin's burned off. Might be hard to tell, I know, but could this be him? І я быў буйных шырокі ў плячах, а гэта быццам менш, але можа праз вагонь. But maybe it's the fire did that. Ну і? О, He found him! Hussar's caught his scent! Come on! знайшоў ягоны пах. Давай, давай, давай. Зараз выявіцца, што гэта загінулы быў нейкі чалік, якому аддаў даспех. Ягоны братка. Гэта яшчэ што? Мой лейтенант загадаў нам па камандзе сараць хадзіць. Па нас страляюць з баліста, ён толькі салдат з поўным жыватом не можа ісці ў бой. Трэба сядзець, пакуль не высидзіце. Уяўляеш, ёлупень. Спыніся, мае рэбры. Балюча, калі смеюся. It hurts to laugh. That needs a tourniquet. Трэба накласці жгут на шыю. Але гэта пазней, як толькі растлумачыш, што адбываецца. Бастыён! Is he? Ён не ўзяў цябе ў палон, гэта не гардзец. No! Не, ён мне жыццё выратаваў. Они ранілі ў бок, а потым па мазгоў не ударылі так, што мне вочы адняліся. Расін натыкнуўся на мяне, калі поўз праз поле, і ён лытку вывіхнуў. Вось так сляпы ж вёў крывога, пакуль мы не знайшлі гэтую хату. His legs twisted. And so we were. Blind man leading a cripple. Found this place. I'm taking you home. Заберу цябе домоў. We need to see to the... Трэба заняцца твоімі ранамі. Я Расіна не кіну. Адзін ён тады загіне. And he can't go. А да сваіх пайсці ён не можа. Ён жа дэзерцір. Яго тут жа павесіць. Hang him. And what if they find him with us? А калі яго ў нас знойдуць, усіх тады павесіць разам з маёй лісье? Ні ў якім выпадку. Гэта вялікая рызыка. Калі б не чорны бастыён бы ўжо не жыў. Bastion only made it with the Black One's help. Дык можа ты яму пакажаш, што нордлігі не дзікуны, якімі нас лічаць у Нільфгардзе. Well, Ну, я дам яму бацькаўскае адзенне, вопратку, абучу працаваць на полі. Вось толькі акцэнт. accent. Ну добра, што будзе, то і будзе. Вазьму яго. Thank you, Witcher. Дзякуй, вядзьмар. Твая ўзнагарода. And the... Хай дапамагаюць табе багі. А дзе го? Хлопцы, ёсць што ў кішэнях? А калі знайду? А вось і... Yellowheart, вітаначкі табе, вітаначкі. Каб паклікаць каня, націснуць хан. Гэта мы зараз усё зробім, толькі што во. А, мы выкарысталі ж яго, я памятаю, так. Вось сюды можа толькі там забегчы. Таму што я памятаю, што на скрыжаванні нейкім, вось тут хіба што. Ці вось тут мы памерлі. Ну, калі я заляцаўся да гэтых. Як яны завуцца? Халеры, тапельцаў. Давай, пакуль мы тут побач.
Здається, варто збігати туди. Там щось було таке цікаве. Заховалися. Побігли. А это что? Худкий переход. Ля. Ля, что отбывается, что знайшли? Так, ну отсюда не соскучиться. Добре, давай поглядим, куда перенестися. Не можна, не можна, не можна. Чекай, дик як я туди потрапив, як я бігав. Коли ось так зробити. А, чекайте. Спаленая вёска. Мы ее тут пройшли? Ці ні? Ці все ж таки тут. Я нечто блитое. Подається, що ось тут ми були. Эта хата, вот тут обрыв. Так, холера, поих. Давай. Переправа, мост. Нам треба йти в гарнизон. Бо ми вже все дослідували, отрымливается тут, правда? Всі задачки повирішали. Давай сюди. Так, як справа? Дякую, Єлохард. Справа видатно йдуть. Коли так можна казати. Як ідуть, так і йдуть. Их холеры тут нема. Карта свету, мапа свету, задание. Так, мы типу все зробили. Новых не знайшли себе. То, відповідно, давайте таким чином выключим себе плотку нашу. Давай, малая, погнали. Lad went missing one day, so folk nabbed a witchman that was hunting him and started poking him asking. О, а я на млині не був. Як это отрималося, Геральт? Ти що, дурний? Тут же мусить бути луту просто от срака жерті. А все вельми просто, тут луту не поклали. Стоп. Урожай. Так, до речі, ім'я правильно переклали, я на французьке, натиск на пошканий бастіон. А там, хоча за все, це було зроблено ще до того, як були долучені люди, тому що Зданович, подається, там зоветься нік Чаліка, який автор проєкту, і він, по сутності, словник використовує віртуально там. О, тут, до речі, сякіра, бачили? Ось, а не топор, що вельми приємно. Ось, тому, відповідно, тут чей за усе. Нам треба арт. Я все бачу.
Чартеж. Адвар зводної баби. І раз собі нас тут пашвар чекають. Зачинений, ключ потрібен. Ну добре. Ось, там погляди, коли ти перекладаєш, є офіційний словник, який бачить супадіння на 100% і настоює над тим, що тобі треба використати менавіта гэтае слово. Ось, хутчэй за ўсё, гэта тычыцца імёнаў, па-першае, каб яно было скразное, аднолькавае. Вось. Ну і, адпаведна, некаторых рэчаў, такіх як... Лера, як называецца, чакай. Ой, так мы былі дзе? Мы былі тут, вось тут, вось тут. А гэтыя хацінкі яшчэ не абышлі. Вось. Ну і адпаведна, што ўсе выкарыстоўваюць правільныя імёны. Як Бастыён. Бастыён. Оу! Medallion's humming. Place of power, it's gotta be. Ну так, фактычна. Нільфгардзіс ляжыць. 7 ўзровень. Чакай, блядь, Геральт. Вау. Давай сюди. Іди сюди. Так, блять, я так разумею, што яна не памірае ніколі, тому што колькі б я яе не біў на гэтых апошніх стадыях, яна не памірае. Гэта нешта сюжэтнае будзе, ці што? Чаму яна не памірае? Лодка, сюды хадзі. Без ё праз е павінна памерці, мо ты яе без Ірдана біў. З Ірданам. Я проста не глядзеў. З Ірданам двойчы. Яна ўжо была на дробных хпшках сваіх. Глядзіце, там вершнікаў няма на канях, бачыце, не адмаляваліся. Пустыя. Так, а у меня, до речі, зламаны нейкі гэты рыштунак. Трэба паглядзець, што я там зламаў ужо. Даецца, гэта будзе сталёвы меч. Новы маркер, схаваны скарб. Геральт, ну вось жа ж ён. О! Так, новое задание, там рискія каштоўнасці нейкія. Там нейкая яшчэ крэпасцю. Давай паглядзім. Зноўку срэбны зламаных. Халера цябе бярэ. Нейкія пальчаткі з'явіліся. +2, +2. +2. 7 даспеха. Гэта што? 1, 1, 2, 1, 1, 2, 4. Давай. І гэты сюды. Простыя словы. Вітанкі, рады бачыць.
Рады бачыць, шаноўны, як справы, што новага, што цікавага. Там раслінкі толькі. Далёка набегчы? І варта бегчы. Па сутнасці лепш на кані. Лодка. Давай, родная, пабеглі. Нам трэба рыштунак адрамантаваць неяк. Захварэ валяюся ў ложку. Ну, каму хвароба, каму адпачынак. Што адбылося? На што захварэў? Спадзяюся, штосьці дробнае, тыпу прастуды. Бля, гэта руіны? А там скаятэлі нас не спаткаюць, не? Ваўкі, глядзіце, там скарб. Там скарб. Ты давай гэта аднаўляйся. Спужалася адразу. Адпачынак такі сабе. Ну, в залежнасці ад хваробы, ведаеш, тут ужо бывае рознае. Зараз яшчэ пачакаю, пакуль мы адновімся, потым пойдзем наваляем гэтым 4, правда, ваўкам? Просто яна ўжо мёртвая. Ну так, сапраўды. Яна сапраўды была ўжо даўно мёртвая. Всё, так, пляшачку вады. Ось так. І захаваліся. Эй, захавайся, калі ласачка. О, захавана. Бяры срэбны меч. Іх не возьмем. Ось ти говно. Усё, наеліся паскуды. Ля, професіянал, як у мяне добра атрымалася з імі зладзіць, а? Раздзерлі ўсё паскудства нейка. Так. Крыві колькі. Яшчэ паўсюль гэтыя ваўкі. Так, лотачка моя, рыбанька. Пойдзень, даражэнькая. У нас её справы пільныя там. Ёб твою мать, супакойся. Кобыла. Тэстуем бота. Я бачу, што вы там просто заспамілі, бо я ўжо нават не чытаў. Выбачаюся, калі каго прапусціў. Адцісканні. Так, можа тут, дарэчы, мы знойдзем селітру. Гэта было б няблага. Я б туды нават павярнуўся, бо гнёзда заваліў бы. Геральт, схавай меч, ты ўсё ж такі на ваеннай базе нейкай. А ты хто? Так. What do you want, wanderer? Швондера. Швондером меня обозвали только что. Крадёж. Я зразумеў. Усё добра, усё, хлопцы, спакойна. Усё ляжыць там, дзе павінна ляжаць, мы нічога не чапалі. Так, хуткі пераход маем. Можно подняться? Я спадзяюся, што так. Military camp.
Гэта военны лагер. Мясцовым уход толькі па дазволу камандзіра гарнізона. I look like a Я падобны на мясцовага. Ты падобны на... dead wrong Ого, наадварот, я ад іх вызваляю. Я ведьмар. witcher. A witcher? Ведьмар? Captain Peterson. Капітан Петерсар Гвіндлеве зараз у вежі, за воротамі направа. У яго до мяне справа? Guessing your captain's got work for me. This is the army. Гэта армія Норден. Тут не пытаюць. To the tower. Да вежа. Хутка. Гэта мы абавязкова. Бляха, вось каб тут скрасці гэта ўсё. Слухайце, а сцэнар, калі мы забіваем усіх і забіраем увесь хабар сабе, ён тут працуе ці не? Тут можна паскакаць ці нельга? Вось я тут бачу, гэта можна пераскочыць, а там далей. Кава. Чакайце, ці гэта тая база, дзе ёсць нейкі лут? Вельмі карысны, проста неверагодна карысны. Гэта тая база ці не тая база? Так, а кветкі я магу збіраць? Магу. Ці варта мне... Да, слухайце, яна падаецца, гэта тая база. Вось тут трэба ісці кудысьці туды, шукаць. Недзе там скакаць, перакатвацца і гэтак далей. Лут ёсць, але ці карысны? Да? Ну, тыпу, лепшы за той адзень і тую вопратку, якую я зараз маю. О! Узмацненне зброі. Можна. Я ўсё узмацню, ці як? Не. Злева, бачыце, іконка паказвае, што не ўсё. Уфар. Халера. Мне такое адчуванне, што тут хабару столькі, што рано ці позна мы здолеем паляпшэнне даспехаў. Да цябе? Недзе вось тут, кажа, налева. Ваши рэчы палепшаны. А можна адрамантаваць мои рэчы? У мяне там ёсць меч пашкоджаны. Кажуць, жанчыны поўначы мыюцца кожныя 3 месяцы. Гэта праўда? Яны з балей не вылезаюць, ёлп. Так, на лакацыі... Тут нічога незвычайнага не знойдзеш. На лакацыі толькі 2 рэцэпты на вядзьмарскія мячы карысныя. Рамантуюць кавалі. То бок звяртацца да дапамогі да кавалёў. Гэта вось гэты каваль, праўда ж? Кватэрмайстар чамусьці называецца. Рамеснік. Password. Не ведаю ніякага паролю. Значыцца, вы проста так ходзіце. Цікава, навошта імперскія мячы пералічваць. У арміі такіх на шафот адпраўляюць. Мне падаецца, яму трэба зламаць акуляры. Геральт. А такіх, што гандлююць казённай маёмасцю? Бачу, у таварах вы разумееце. Можа, што прыкупіце? Як настрой у лагеры? Як тое сёе? Але ты ўсё адно пашукай, калі ты ведзьмар школу тут. Пабадзяйся. Думаеце, перамога за вамі? Ага, значыцца шпех або правакатар. Да мне проста цікава. Ага, ну дык вось, можаш перадаць усім цікаўна, што вайну мы выйграем. І гэта з той нагоды, што радавід хворы на галаву, пра што і так усе ведаюць. А ў нас першакласная абушаная армія. А, дарэчы, вы хацелі штосьці набыць? Да. Давай. Показывай. Show me what you're peddling. Show me. Так, у яго нешта тут ёсць. Крыху, можа нейкая селітра. Срэбра, пыл. Гэта я бачу. Дарэчы, кальцыума нідзе няма. Гэта, мабыць, нейкія алхімікі павінны нешта прадаваць, правда? Так, інструменты, дарэчы. Давай, купляюся. Бо я так разумею, ні халера мне не зробяць. Так, той краснолюдак, у якога спаліку вузняю, таксама можа рамантаваць амуніцыю.
Добра. Так, гэта ж я магу прадаць, магу. Нагавіцы, боты. Цыдарыскі, гамбізон. А чаму яго апрануць не апрануў? Не ведаю. Ён жа ж лепшы за... таму што яго супраціўленне пашкоджанню ад пачвару малы. І у гэтага ўвогуле няма, таму яго не апранаў. Так, гэта... Сякерка. Мечык сталёвы. Гэта наш арыгінальны. Тут нічога, нічога, нічога. Ну, тут, вядома, гэта так. Срэбра... У мяне была селітра. Дайце паглядзець, як яна выглядае, каб запомніць. Бурштыновы пыл. Гэта ўсё пыл. А селітра дзе? Перлінка нават ёсць. Жамчужина перакладзена. Двумерытавая. Нібы селітры няма. А тут? Гвенель у мяне можна зрабіць. Вось яна, што ты паглядзі. Чакай, ён за сотку мне зробіць вось гэтае? Ён можа мне... Ого! На 200. Ірачыць. Ашалець. Ёсць усе складнікі. Глядзіце, нам не бракуе аднаго злітак срэбра. Давай. Выгатаваць. Ля. І што? 108. А у нас 96. Трэба нешта прадаць яму. Стапе. Штосьці з каменьчыкаў давайте прадамо. Вось гэты адзін, напрыклад. А1 кажу. Так. Оп. Стоп. А 13 ўзровень чаму? Ён паказвае, я не змагу яго ўзяць у рукі, ці што? І што, Геральт у такім выпадку не будзе трымаць яго ў руках? Сапраўды? Ён будзе выпадаць? Паскудства. Сур'ёзна? Халера, дык у нас толькі першы, я здохну ад старасці, пакуль мы дойдзем до 13 ўзровня. Ты яго ўзброіць не зможаш нават. Всё марна. Ось так ось. А сталёвы меч што? А, у мяне ўвогуле няма ніякага сталёвага меча. Крама рамёствы, адрамантаваць. Бракуе грошу. Чаму бракуе? А колькі ён хоча за рамонт? 55, а у мяне 150 грошай. Ці я мушу вось так зрабіць? Не, не так. Так. Усё, дзякуй. Каб ты нешта зрабіў, давай, бывай. Пайдзем да гэтага генерала. Колькі жыта дасць вёска? Сколькі скажаце ваша мосць? Паглядзі на мае рукі. Бачыш гэтыя мазалі? Гэтыя рукі не якога-небудзь яго мосці, а земляроба. Так што давай размаўляць як мужик з мужиком. Колькі можаце даць? 40 бушляў. Было больш, але нашыя, то бок тамерійцы ўжо ўзялі. Дасьце 30 і добра. Дамовіліся. Хутка чакаю на транспарт. Дзякуй. Шчыры дзякуй. Апроч старасты выклікаў толькі каваляў і краснолюдка. Для яго ты трохі высакаваты. Справды? Таксама канфіскуеш, не? З табой цяжка не пагадзіцца. Вядзьмар. Гэта тлумачыць, чаму я не чуў крокаў. Што трэба?
what do you seek here? Yennefer of Vengerberg. Єнефер з Бенгбергу. Куди вона поїхала? That is military. Гэта военная таямніца. Haven't thrown me out. Не выставіў мяне за дзвер, не паклікаў стражу, значыцца, хочаш нешта прапанаваць. There is a У тутэйшых мясцовых завёўся графон. Забі яго, тады паглядзім, што можна зрабіць. А чаму ты клапоцішся пра гэтага графона? Таму што я дбаю пра людзей. Гэта я пачвар ужо забіла 9 чалавек. У тым ліку некалькіх маіх жаўнераў. Каб я забіць, трэба было вывесці ўвесь гарнізон, прачасаць лес, распачаць пераслед. А гэта немагчыма. І што, зашмат клопату? Зашмат рызыкоўна. Я не магу раскідвацца сіламі. Тымерскія войскі разбітыя, але людзі толькі і чакаюць, каб узяцца за зброю. Так што на кон грифону я магу сядзець, склаўшы рукі, альбо наняць прафесіянала. Дамовіліся. Але перш некалькі пытанняў. Ты ведаеш, дзе ў грифону логава? Спачатку ён трымаўся лісінага бора, а я паслаў туды патруль 5 маладых хлопцоў. Праз 2 дні іх знайшоў паляўнічы. Калі б не нашыя бляхі, я б іх не пазнаў. З тых часоў графон нападае, дзе папала. У вёсцы, на палях, на тракце, на гасцінцы. Значыцца, ён пакінуў сваё логава. Трэба ставіць пастку. Гледачы па твайму тону, гэта будзе няпроста. Што патрабуецца? Мне трэба больш ведамасцяў аб гэтым графоне. Трэба сабраць адмысловую траву. Крушына. Графон пачуе яе пах за 10 міль. Крушына? Упершыню чую. Але я пакуль не вельмі свабодна размаўляю на агульнай. Напэўна, спачатку ты вывучыў асноўныя выразы. Рукі ўверх, павесіць. Не, спачатку былі прыказкі. Не гуляй з агнём. Ідзі да Таміры. Гэта траўніца жыве на ростанях. Яна табе дапаможа. Ну давай паспрабуем штосьці высветліць. Яе пол чаму пакінуў логава. Сведак прывесці? Яны не скажуць нічога такога, чаго б я ўжо не ведаў. Мне трэба пабачыць месца, дзе загінулі твае людзі. Як завуць паляўніча, якіх знайшоў? Мыслаў. Ягоная хата на поўдзень ад вёскі, на самым ускрайку лесу. Карысны чалавек. Хоць і крыху дзіўны. Бывай. Таміра і Мыслаў. Дзякуй. Удалага палявання, кажам. Так, няма сэнсу браць зброю вышэй за свой узровень. Зразумела гэта ўжо, так. Актыўная мэта. Кажуць. Геральт, ёб твою мать, на сходы патрапь. Пашалець. Чакайце. Чакайце, я зараз захаваю гульню. Паколькі ў нас гэта ручное захаванне, то паспрабуем зараз прайсці. Тое, што я казаў. Ёсць тут што ці няма? Ой! Бля, а чаму яно мяне не прапускае? То бок я не магу зараз гэтага рабіць, атрымліваецца, калі яно забараняе прабіваць. Гэта ж звычайныя дошкі. Яшчэ шукай. О, задачкі даюць, слухайце. Тут я не пролезу, тут сцяна нейкая, ці... Не, яна упіраецца тут у сходы. Тут разборныя. О, вось тут типу ёсць. Штосьці такое падобнае на праход. Вось толькі я не памятаю. Халера.
Тут некий лазарет, правда ж? А гэта што? Heil Kerzayer! Сядзяць сабе толькі пазяхаюць. Лайдайчыны. Bobbing about like shit in a blowhole. Poor, dark and putrid. Чекай. Essigal Dev? Go on then, Kazar! That's just it. Куди соскочить? Get your Sibari in Gus. Ось тут біленька, я бачу. Like lip scheiße! Evan the Dry. Yes, queer and proper na tien snag. Так. Нічого не розумію, чому сюди біленьке вяло, тут нічого нема. Так, заховаємося. Ха! Валера, ясно, ти погляди, зрозумів. О! Подрапаний ключ і лялька. А яшчэ што ёсць? А што за ключ я знайшоў? Чакай, дзе мы знаходзілі куфар нейкі з ключом? Дзед алкаш, яго ўжо беленька ведзе. Так. Я ж нічога не знаходзіў, дарэчы. З куфара падобнага, правда? Толькі там, у хаце той. Калітку ты адчыніў ключом, каб адсюль выйсці. Вось гэтая брама і ўсё. Дык па факце я знайшоў толькі вось тут нешта. Трошкі хабару гэтага. Ну, гэта не цікава. Рыштунак, больш нічога. Там нейкія цюкі. Больш нема. Не, ну я спадзяюся, што я зрабіў тое, што магчыма было. Давай яшчэ вось так захаваемся, паспрабуем. Аба! Зрабіць тое, што я думаў. О, краху грошай нават. Так, не, ну тут я ўжо не далячу, гэта не пытанне нават. Ключ, каб выйсці назад, літаральна. На выхадзе можаш праз пралом у мосце скокнуць, там, наколькі памятаю, ёсць яшчэ трошкі луту. Так. Вось тут, недзе лут. Куды ты? Ну вось ж пролом, бачиш, ты мне кажаш, што лезь назад. Не, вось. Вось я адсюль скакаў. Больш нічога не бачу. Аўтар, ты на якой размаўляеш? На беларускай, падаецца, і наш у наладах ёсць там стрыманне. На выхадзе з гэтага форту. На выхадзе з гэтага форту. Так, мы тут ідзем, мы тут вось тут брама гэтая, так, калітка. Вось тут можна паглядзець. Відиш, што ты называеш выхадам з порту.
Вось тут. Так, выйсці. Вось у правы бок я прайшоў. Я што знайшоў? Пакун. А, блядь. Казіная скура яшчэ нейкая. Дзверы зачыніліся. Геральт. Прыцэлься неяк. Алхімічнае нешта ёсць. Дзе ён знайшоў целы? Дзе ён знайшоў? Халера, нема тут. Усё. Пайшлі. Бо ўжо цярпення не маю. Так. Ну, плотачка моя стаіць, чакае, малайчынка якая. А можа, слухай, хуткім перамяшчэннем, навошта мне плотка? Так. Хачу паглядзець, не персанаж, калі ласачка мне, а... Вось гэтае, так. Бестая з белага саду, з бочкі ніякі нема, скарпа. Ля, тамерыйская каштоўнасць ёсць. Прачытаць знойдзены дакумент. Калі просіў Ведзьмара ацаніць мае новыя санеты, элегіі ці нават эпіграмы, ён заўсёды адгаварыўся недахопам часу. Аднак на чытанні чужых лістоў, знойдзеных пры трупах або ў гнёздах пачвару, яго заўсёды знаходзіліся ў вольных хвілінах. Магчыма, таму, што адрозняе ад маёй паэзіі, гэтыя лісты часам прыводзілі яго да цікавых адкрыццяў. Гэта гучыць як ныццё казальца, праўда? Нешта такое. Так, добра. Здаецца, цяпер да траўніцы. Траўніца будзе ў хаце, так ён казаў пра гэтае. А дайшла на 5 хвілін, хтосьці скраўся травы з гароду. Гэта было прышпільна, калі б такое магчыма было. Так, млын. Вось нам сюды трэба. Гэта ў паляўнічы. Чакай, траўніца, яна ж была вось тут у нас недзе, правда, зачыненая хата гэтая? Пабеглі да паляўнічага. У любым выпадку спачатку ён, потым можа траўніца хутчэй за ўсё будзе па гэтым квесце. А вы, хлопцы, самі, дарэчы, колькі разоў праходзілі Ведзьмара, то, здаецца, вы ўсё памятаеце так добра. Нібы штодзённа пераходзіце. Ёсць такое? Так, а гэта хата паляўнічага, дарэчы, якая была зачыненая. Траўніцу не пазначае, бо крашуны я ўжо знайшоў. Так, сляды знайсці. Вакол хаты, кажа, паходзі. Смыслаў толькі выйшаў. Давай. Чаму ты іх раней не бачыў, дарэчы? Может, тут бадзяліся, шукалі ўсё? Мне падалося, што ён гэты ў розныя бакі такі пайшоў. Шырокія сляды. Мыслаў, вітанкі. Чуеш? Ваўкі. Хаця не. Дзікія сабакі. Так, яны небяспечны за ваўкоў. Ну, не ведаю. І кажу, які ёсць, ведаеш чаму? Не, але адчуваю, што зараз даведаюсь. Таму што ваўкі палююць, каб задаволіць голад, а дзікія сабакі забіваюць дзеля забавы. Зусім як людзі. Так, шмат чаму яны ад нас навучыліся, дык чаму б не жорсткасці? Давай, цялы, целы. Дзе ты знайшоў нельгарцаў? Я разумею, вы Ведзьмар, забойца пачвар, аб якім кажуць у вёсцы.
show you shit. Я вам покажу дорогу, вядома, але сабак трэба перабіць, пакуль яны ні на кого не напалі. Will you help? Дапаможаце? Калі вам не шкада тупіць аб іх срэбныя мячы. Срэбны меч я не буду выкарыстоўваць. Павінен быць такі адказ. А мне. Sure, Griffin. Грифон не ўцячэ. No, dogs. А вось сабакі. Ось сабакі могуць, так што... Come on. These dogs Так, вось... for a while now. Since the war started, soldier on the march, he'll stop to rape a woman, strangle her. А мой стым кажа, што апошні раз запускаў у жніўні 21-га. A kick in Гэта яшчэ да Next Gen патчу, а mutts for праходзіў 4-5 разоў, ой, боже хто. got stuck to DLC разы 3. Шалёна вы. They just won't die because they're clever. More so than foxes. And they hate men so Чакайте там трандзіць, бо ў мяне нейкая адзнака стаіць на мапе. years. Так, ведаеце, што Квен трэба. Давай, мыслаў, давай. Too late. Attacked another one. Погрызли. Так, ну хотя бы мясо себе посмажем. Кого тут загрызлены? Dieter. Дітер. You know him? Ведаш яго? Sir. Мы разом служили у памешчыка, там, дзе зараз войска стаіць. Ён быў стайнікам, а я паляўнічым пры гаспадары. But that was before. Але гэта было да таго. Даўно гэта было. A long time ago. Да таго, як што? Before what? Before they Да таго, як мяне выгналі з вёскі. What did you do? Што ты зрабіў? Нічога. Я вырадак. freak. Sorry. Выбачце, не хачу пра гэта размаўляць, распавядаць. Ну, я таксама вырадак. I'm a freak too. Aye. Так, але іншага кшталту. Lycanthropy, I can Калі гэта лікантропія, то магу дапамагчы. lycanthropy. Лікантропія, ваўкаладства. A few cases. Я ўжо дапамагаў у такіх справах. Curse. Звычайна гэта проста штосьці. Сын памешчыка, Флоріян і я, We loved each other. мы кахалі адзін аднаго. О, Машнінскі, глядзі. Дзітер застаў нас у стайнях. They drove me. Мяне выгналі, а Флоріян павесіўся. Florian Гаспадар пачаў піць, маёнтак прыйшоў заняпад, вось і ўся гісторыя. state fell into ruin. That's the long and short of it. Вось яна, сучасная Ромео і Джульетта, бачыце, як яна бывае? Шкада. Спачуваю. Sorry. А што было? То і было. I was to show you where Мы ішлі нільгарцаў шукаць. Хадзем. Griffin, know anything about it? not much. It's not much. О, у нас другі ўзровень. Though, survival instincts alone ought to make you care. I walk silent through the woods. No griffin can hear me nor spy me. Вось гэта ўпэўненасць, бачыце, у гэтага паляўнічага. Ісці за паляўнічым. Ну, ідзем. Карач, цікава, у мяне скалі пазнікалі, бачыце? Паўсюль. Злева, знізу. Аей-ваей. 'Twas here. Гэта тут было. One lay there. Адзін ляжаў там пад пяньком без галавы, другі вісеў на галінцы, і кішкі ягоныя звісалі аж да зямлі. Watch out for yourself now. Беражы сябе. Няма чаго плакаць. Яны былі нільгарцамі. Дам рады. I'll be fine. Not the first Griffin I've dealt with. Не першы графон, з якім я маю справу, а майорна не апошні. Hope you're right. Каб так і было. Good hunting now. Бывайце. Ну то бывай. Nilfgaardians were celebrating. Нільгарцы тут нешта святкавалі, але графон перарваў іх. Ground's black. Земля чорная, ад крыві. Там яшчэ ваўкі ёсць нейкія.
Что тут я намацать не могу? A camp. Лагерь. Так, еще раз. Сюди. Там я мяркую, что уже потраплю на ваўкам, калі тут буду проходить. Трусы есть, и больше ничего нема. А, вот следы. They're older and deeper, heavily armored. Nilfgaardians, probably. Сюди ці наадварот туди. Бо мені подалося, ноги накеровані були. Ну. О, еще один гэты. На скрыжаваннях слупок. Так, давай. Побегли сюди. Ко мне куди? Ось так? Що? Цікаво, а хто там усё гэта трушыць? Ён адзіны. А, ваўчына зноўку. Так, тут пераскокваць трэба. Хе-хе, вы бачылі гэта? Геральт, ёпта. Чакайце. Вось так, выдатна. What remains? Гнездо грифона. Ці тое, што ад яго засталося. Corpse is a couple of weeks old. Це целу некалькі тыдняў. Ён быў яшчэ жывы, калі грифон яго прынёс сюды. Time І died. паміраў доўга. О, Female. самка. Лічынкі ў ранах ужо вылупіліся. Значыцца, яна мёртва мінімум тыдзень. Other griffin must be Другі грифон мусіць быць самец. deep cuts over the Глыбокія колаты раны па ўсяму целу, а на кепцюрах і дзюбе ані следу крыві. herself. Яна не абаранялася. Мусіць быць, яе заспелі знянацку. Beak tips worn. Краі дзюбы сцёртыя, у падшэрстку сівыя валасы, ёй было гадоў 10-12. Old. Griffin's У pair. грифона выбіраюць пару ў маладосці, зараз і на ўсё жыццё, значыцца самец прыкладна таго ж узросту. Thick shaft. Грубая поўсць, густое апярэнне, каралеўскі грифон. Explains why. Гэта тлумачыць, чаму самец, якога я спаткаў там. Спярша ён, напэўна, нельгарцаў тут у лесе, а потым Howling the air. пачаў шнырыць па ўсёй ваколіцы. Should talk. Я зрабіў усё, што мог. Час вяртацца да Весеміра. Падрыхтоўка да бою, да кабаля зайсці, кажуць, туды-сюды, краце яйкі. Пачасаць свае, ля, колькі тут было ўсяго. Burned. Only a human could do this. Спалена. Гэта мог зрабіць толькі чалавек. Чуеце выццё? Place of power. О, Draw from it. сюды давай. Во. Наш пунктик. Сила знака Квен павялічаная, зноўку, дарэчы. Гэта прыемна. Так, адключы гэтую віньетку па вуглах у наладах. Віньетку па вуглах у наладах? Ты зараз пра што? А куды ён мяне, дарэчы, пасылае? Чаму гэта ў мяне кропачкі малююцца ў адзін бок, а вядзе мяне ў іншы бок? Бо ён жа ж мяне павінен сюды весці. Ой! Валера, ясна.
Цёмненыя куты. Зразумеў. Так, гэта ў нас будзе відэа, хутчэй за ўсё, інтэрфейс, маштаб, графіка, экран. Акно без рамкі, вядома, вертыкалка, колькасць кадраў, нізка затрымка, апаратны курсор, не тое. Гама таксама наўрад ці будзе тое. Графіка. Не, наўрад ці. Ось тут типу поведомление об критичных ударах и эффектах, индикатор здоровья супротивников, босса, у катсценах, назва персонажей, травм, отсунок, портрет травого коня. Так, боже, наколькі тут маленькі. Мінімап падчас даследавання выключана. Так. Памер субтитраў. Журнал мінімапа. Павароты. Пачуццё на мінімапе. Адметкі цэлі. Неадкрытыя. Кропкі. Гутаркі. Актыўнае заданне. Медальён. Бягучыя эфекты. Бягучыя эфекты. Гэта што такое? Эфекты, я так разумею, гэта ўзе это зялёнае, што мы там обновляем себе хп, что-то подобное поведомление, подсказки до кіравання, пошкодженные предметы, додатковый рисунок. А где это меняется, хлопцы? Перадапошняя здаецца. Так, складанасць не максимальна, перадапошняя. Не, гэта не тое. Ля, тут на нізкае шмат чаго стаіць. Я не мяняў. Ці варта паглядзець, што можна змяніць яшчэ. Airworks. Якасць ценю, рэльефу, вады, нізкая расліннасць, такое-сякое. Ну, карацей, не тармазіце добра. Перайсці ў раздзел графіка, так. Знайсці пункт віньетавання. Віньетка. Ось так. Граматычная аберацыя, каб хто пераклаў мне такое. Во, здаецца, ось так табе лепш будзе, правда? Выдатна. Так, чакайце, а траўніцу, дзе я знаходзіў траўніцу? Каб хто нагадаў, там не траўніца, там не... Не тое. Можа, у яе ёсць гэтая, селітра. Ось каб бомбы зрабіць, ось я гэта хачу. Так, гэта мы выйшлі, там у нас лес. Так, гэта з Весеміром размаўляць. Чакайце, гэта азначае, што зараз мы будзем рабіць гэтую рэч. Ой, дзе гэтая траўніца мусіла быць? Так, тут паляўнічы. Тут закінутая вёска, гэта не тое. Вось гэтая, мабыць, слухайце. Ёсць адчуванне. Так, это не тое. Так, ладно. Нехта бульбу высадзіў тут, я бачу. Так, вось гэта падаецца зялёны дах. Так, во. Тут у нас і гарод. Ля.
Геральт, збірай, пакуль не пабачылі. Пераскоч. Якої, до речі, расліни так хутка растуць, а? Дзяўчына! Ля! Та ти шо? Єніфер, пробач. Yes? Так. А розповіди що-небудь про себе? Tell me something about yourself. What's your... Ну, згадаєш якусь історію? Bad one. Хіба що сумную. You know the temple. Ведаєшся ці лише літали у Еландери? Питайся. Ти не злічу, колькі разів я там був, колькі Me up. маці Ненекі мене виратовувала, мусить, ми розмінулися, і я вчилася у її на лекара. Але мне было 18, калі мяне прынялі, а ў гэтым узросце дзяўчыны Which teach думаюць не пра навуку, а каханне. there was a boy Класны скраў. he'd to work. Гэта святое, паладзін. Eyes off him. І быў там адзін хлопец, Гослаў. Калі ён за працай знімаў кашулю, дык у юных паслушніц Summer together. усё валілася з рук. Дзеля яго і кінула. Okay, refused to take me На некі не захацела прымаць мяне назад, а бацькі далі мне толькі дарожны плашч і худы кашель. coin pouch. Без адзінага слова. Доўга я не магла знайсці сабе месца, пакуль не трапіла сюды. Вось і ўся гісторыя. Until I finally arrived here. End of story. Ой. Да прытулі яе хаця б, ну. Ты ж бачыш, што жаліцца самотная. Так, гэтую жанчыну параніў графон? Griffin, do that to her. Delina. Лену? Так, напаў, калі яна ішла ночы праз лес. At night. Ноччу? Праз лес падчас вайны? Meeting a boy. На спатканне. Вы ведаеце, моладзь дзеля кахання зробіць все, што заўгодна. To heal him, but Рана загойваецца, але яна ўсё адно памрэ. in the skull. Кроў збіраецца ў яе пад чэрапам. З гэтым мае эліксіры нічога не зробяць. Я заб'ю, не будзе больш крыві. А як ты ёй дапоможаш? Could try to help her with one of my potions. Ластаўка лечыць унутраныя крывацёкі. But Але Witcher's potions. вядзьмарскія эліксіры не падыходзяць, die is не пасуюць людзям. Yes. Так, спакойна смерці пад уздзеяннем тваіх мікстур. Але калі я дам ёй ластаўку, і нешта пойдзе не так, уся вёска пачуе яе выццё. Hear her screams. I understand. Разумею. Рабі, як лічыш патрэбным. О, вось так вось на наша гэтае сумленне паклалі. Listen. Слухай, ты не ведала паблізу каго-небудзь па імені Клара? Heard of her? Ведала? Гэта мала так казаць. A friend. Клара была моя сяброўка, адзінай блізкай да мяне асобай ва ўсім білым садзе, да таго часу, пакуль яе муж, Волькер, не пасварыўся з панам. Тады ён забраў усю сям'ю і заснаваў у лесе другую сялібу. New settlement. The Lord and his retinue. Памешчык паехаў туды за свой світы, каб пераканаць іх вярнуцца. Civil. Мне ўсё зрабіць гэта па-добраму, але сам бачыш. Падаецца, Клара сказала нешта пра сына памешчыка Фларыяна. Saw. Нешта, што яго раззлавала. Але гэта... The Lord's son. Ці гэта праўда? Something that made the Lord furious. But who knows the truth? Lots of misfortune. Шмат тут няшчасцяў для такой маленькай вёскі. It is so in every village. У кожнай вёсцы так. Нават у самай маленькай. Дастаткова папытаць. Only ask. Але каб не скончыць так слёзна, вось табе, для суцяшэння. A bit of solace. Што там? Эй, у сэнсе, а што яна дала? Пункты досведу атрымалі мы. А, нават яшчэ грошыкі мы атрымалі, ашалець. Селітры 4 штукі, ха! Нарэшце, вярберка нейкая. Пялёсткі чамярыцы. Павуціннік. Усё. Чупа-чуп здала, не кажы. Ля, ну ты паглядзі на гэты гарэх, ну. Ашалець можна. Але ж палякі ўмеюць. Лена! Дык а як ластаўку ёй даць? Мне трэба ластаўку зрабіць спачатку. Што? У нас у агулам-то ластаўка ёсць? З Васіліску гэтага усялякага так. Супраць трупажэра можна зрабіць, дарэчы. Давай. Так. І што, карцеч? Бракуе што? А, кальцум яшчэ.
Яшчэ трэба кальцыум. Чакай, малая, чакай, у цябе ж там было штосьці на продаж, правда ж? Yes? Так. У цябе ёсць травы на продаж? Got any herbs you're willing? Мало таго, што абрабаваў калгас, дык яшчэ не пасаромеўся ўзяць узнагароду. Цішэй, што ты такое кажаш? Так. Пярліны нейкія, старонкам белая чайка. Краснолюдскі спірт, адвар строля, з палудніцы. Істота скарча праці нокдауна, гіпнозу, аглушэння. Ой, во! Глядзіце, кальцыум. Што мы можам набыць сабе? Ну, зусім нічога. Слухайце, у нас луту няма. Мы лутаемся, у нас ні халера няма. Ну, хай будзе 3 хаця б. А яна ў нас купляе толькі гэтае. Вось тое, што мы пазбіралі, правда? Белы мірт, 60. Колькі адзінку. Я, бляха, за 40 толькі што купляў. Мне за 1 тут прапануюць. Скаратель. Нейкі. Мярыцца. Крыху ежы. О! Смецце. На, забирай. Забирай. Другі радок знизу. А што другі радок знизу? Вінны каменчик. Месяцовая скепка. 5-я эсенцыя. Оптимаматор. Нейкая. Пялёсткі, аренарый. Трава, заброўка. Пялёсткі белага мірту. Ну, гэта у меня ўсё ёсць. Тое, што я шукаў. А, ты пра кальцыум. Я зразумеў. Вось я б хацеў усё ж такі набыць з троля. Вось у нас, бачыце, палубніца была, так? Мы ж можам яе сабе... А слухайце, а адвар гэты з палудніцай, усё такое, гэта ж яно нам пра пампоўку даеце і проста навычку нейкую кідаеце, што? Так, 70, у меня 19 осталось. Геральт, давай мы с тобой не хворей. Так, алхімія. З палудніцы табе нешта бракуе, насенне спарні. А так-то у меня ж ёсць пялёстак генацыі, спірт і мутаген. Ой, так, ластаўка. У нас пакуль няма гэтага рэцэпту, я правильно разумею? Менавіта праз гэта я не магу зараз ні зрабіць, ні дапамагчы вось гэтай дзяўчыне. Менавіта праз тое, што ніякай ластаўкі ў мяне няма. Гэта бафы. Часовыя? Часовыя бафы? Так, слухай, у цябе ж былі гэтыя пялёсткі? Got any herbs you're willing to sell? I'm sure I can find something. Все і тое будзе. Такія дробненькія пялёстачкі былі нібы смецце. Лузгі ад гэтых ацемак. Во. О. Та адной мне хопіць, дзякуй. Farewell. Яны мацнейшыя за эліксіры, але і таксічнасць вялікая. Ага. Да, бок у любым выпадку то можна зрабіць, паколькі у нас ёсць. Каго мы там яшчэ забілі? Катакана Грифона. Гэта ўжо потым будзе, я так разумею. Вось гэта што пераступ. Яшчэ тут Васіліска заваліць, кветы двуглота. Ой, боже, наколькі ўсяго тут варыць, не пераварыць. Вады бахне. О, на мапе нарэшце з'явілася гэтая траўніца. Слухайце, шалець тут. А што гэта за камень? О, бляха, на вуліцы нешта грыміць. Ну што, пайшлі ў такім выпадку з Весемірам.
Мы ж яшчэ... О, 12:40 амаль што. То, мабыць, не пойдзем мы да Весеміра, мабыць, мы на гэтым скончым, на сёння хопіць. І мы графона завалім крыху пазней. Ведаеце, я хацеў бы паглядзець на ўсе ж... Во! Прыгатаваць порцыю эліксіру ластаўка. Па сутнасці, гэта ў нас дадалася, так? А вось гэтае нешта знайсці. Інвентар, толькі мне трэба што? Загублены брат. Паленыя паперы. А дзе шукаць гэтыя знойдзеныя паперы, як яно там было напісанае? Вось тут. Так. Загад сотніка кожнаму сустрэчнага падаўца гэтага лесапражы дастаць на поўнач да мяжы, дзе каля Аксенфорта будзе чакаць раданскі атрад як шляхетныя тамірійцы. Любое парушэнне будзе карацца военным трыбуналам. Цырыла Фіёна Элендыр'янон. Гэта цыры наша. І дазволь куру з'яўляцца, калі там сустрэча прызначыў. Так. Ну то що, ми прочитали? Доповнено, так. Знайсці тамірійський скарб, використовуючи почуття відьмара. Далеко ён? А, гэта ж той куфар, ёб твой налево. Які мы знаходзілі ўжо. Ха-ха. Ля, нехта зноўку прикрыў. Это что такое? А, цель пачынаецца? Шэры бот, што здарылася? Дзе-то адваліўся, я не адваліўся, я тут. Все добра. Не палохай мяне. А, сапраўды, чакай. Вось так. Каштоўнасці знайшлі. Падабаецца мне гэта. А прачытай, аркушак, гэта. Хімкі. Не дзіўна, што мы прайграем вайну. Калі нашыя салдаты такія піздзюкі, хапіла некалькі стрэл з хмызоў ды пару змахаў булавою. І гатова ўвесь канвой рассыпную. Можа, ўсё так няўдала ў іх атрымалася, таму што везлі з сабой да халеры гарэлкі, напэўна, адважныя салдаты. Час ад часу гарэлачку кулялі. А ты ж ведаеш, калі ў вачах дваіцца, то і патрапіць цяжэй. Усё, што мы забралі, занесі ў схованку. Потым каму-небудзь прадай, толькі гэтыя парадныя значкі трэба будзе закапаць і спаліць, здаецца, гэта вайсковыя. Калі хтось іх распазнае, у нас могуць быць праблемы. А гэта я перакладаў. Дарэчы, это мой пераклад. Таму ён такі бездакорны. Так, ну што? Та пераскоч ты, божухна. Так, адпаведна, месца сілы... А, тут нам далі гэтае. Звездюлей той прывіт нам даў. Ну, мы потым яшчэ сюды прыйдзем. Усё, пераносімся ў Белы сад, захоўваемся і на гэтым... Новыя 2 гадзіны стрыму. Не, шаноўная, не. На гэтым усё, дакладна. Бо трэба працаваць, сёння яшчэ працы багата. Так, захаваць гульню. Усё. Захаванне прайшло, гульня захавана. Шановныя, дзякую вам велічэзна за прагляд. Мы з вами сустрэнемся ў Ведзьмары ў наступную пятніцу. Наперадзе у нас шыкоўныя выходныя, таму добра вам іх правесці, адпачыць ад працы, вучобы і гэтак далей. Вось, пабачымся ў панядзелак, ці вось там у каментарах, як заўсёды, на іншых стрымах, у іншых стрымераў. Вось, ну, як заўсёды, не забывайцеся падтрымліваць вольных беларусаў, падтрымліваць Украіну. Зараз пойдзем на твічы, як заўсёды, у рэйд. Дзякуй, вожачак, дзякуй, шаноўны. Вось, хто там з нашых стрыміць? Зноўку Ралеф, і ўсё. Ну, значыцца, да Ралефа. Шаноўны, усім да пабачэння, усім пакуль.